Ну што, добрай раніцы, мае шаноўныя гледачы. Так, мы з вами пачынаем сёння ўжо панядзелак, а то гэта азначае тыдзень працоўны. А для нас гэта тыдзень стримінгу. Так, мы яго пачынаем, як гэта ўжо сталася прыблізна плюс-мінус звычкаю апошні час з пермы. Трэба паглядзець будзе, што ў нас адбываецца ў нашым кароўніку. Дарэчы, тут у нас па саламе ўсё добра, прадуктыўнасць выходзіць уже на 80%, што выдатна. Так, малоко мы вывезлі, гной мы пакінулі. Гной, дарэчы, ось я яшчэ узгадаў, што мы пойдзем у збожжа, але гэта будзе ось на тым полі. Мяркую, што на тым полі, таму што нам трэба не так уже шмат збожжа на... Колькі тут 60-70 галоў, правда? Вось, наколькі я памятаю, вось гэта нашы кароўкі. Карацей, мы што працягваем з вами? У нас дзень 8:28, я уже не памятаю. Мы скончылі наш мінулы дзень працоўны на тым, што касіць пачалі. Усё гэтае скасілі, збіраць будзем крыху пазней. Раз 2 месяца, мяркую. Так. Што тычыцца нашай выпрацоўчай творчасці? А менавіта тканіна разам з вопраткаю. Адзем сюды. Ну, вядома, гэта працуе, таму што вада ёсць паўсюль, правда? Без усялякіх якіх. Наша вопратка, так, гэта кравецкая майстэрня, яна... Дарэчы, дзве прадзільні, загруженные на 100%, у нас не справляются, не даюць рады з кравецкай майстэрні. ВРВ, вітанкі. Вітанкі, як справа, што цікавага адбываецца. А у мяне ўсё добра, дзякуй. Зараз галава, правда, ще працуем. Вось, паціху патроху, але я ўпэўнены, што праз паўгадзіну яна перайдзе ў стрымерскі рэжым. Так, слухайце, да што ж будзем рабіць з гэтую бляха кравецкую майстэрню? Яна на 100% не загружаная. Няма тканіны. Урва! Уся тканіна просто злятае. То што, мне трэцю трэба ставіць прадзільню? Ці як гэта? Дистрибуція. Ці трэба ўключаць і бавоўну, і тады яна проста зробіць значна больш тканіны. Калера яго ведае, што тут трэба. Ну, але трэцю ставіць, гэта, капеец, То бок, колькі гэта ферм? 4 фермы. І 3 прадзільні, аж мурэць. Калуха. На мой погляд, гэта нездаровая. Дзякуй Богу, жывым. А што такое? Што здарылася, што такі аптымістычна наладжаны, што калі ўжо жывы, то ўжо добра. Як то і там перамовіны ідуць? Ты казаў, што ў цябе нейкі вялікі там патэнцыйны заказчык ёсць, з якім ты будзеш працаваць бліжэйшымі днямі. Мы ябём? Мы ябём, кажа. Так. Калі мы будзем ісці ў збожжа, я ўжо перадумваю, можа мне не тое поле патрэбнае. Можа нейкае таннейшае вось гэтае поле патрэбнае. Падбяжы крыху хутчэй. І ў нас тут што? Пшаніца. Гэта тое, што мне трэба. Мне трэба гэтае поле. Колькі ты каштуеш? Так, 46-е. Та ёптама, дзе ты? Во. Яно 80 000 каштуе. Мы яго сабе придбаем адразу. У нас грошы ёна такое поле.
Так, що я бачу тут, сорт третє. Що тут у нас? Зелененькая. І гэта бавоўна. Бавоўна на маім полі. Так, я вядома такі... Ну, не, ну, слухайце, тут трэба ще будзе камбайн. А арендаваць то вялікі дарагі. Вось не ведаеце, варта купляць, а можа і варта ўсё ж такі. Поле-то вялікае. Так, гэта збожжа, вядома, яно мне дасць. Мы зернасховішча паставім вось тут. Так, то бок, ну колькі тут будзе? Тон 20, правда? Прыблізна так. Адпаведна, тон 20 гэта у нас не фантастычнае нешта, але ўсё ж таки. Ну, сюды можна будзе паставіць, я не ведаю, зараз давай паглядзім, што можна будзе набыць. Будаўніцтва, толькі не сырыя бункеры, во. 75 тысяч у нас, бачыце, які прадукт шпільны, гэта для сіласа, а для збожжа... Так, для збожжа, алё. 125 тысяч, что? А, гэта сіласная вежа. Так, гэта не тое, гэта не тое, гэта не тое. Сілас пачакае. Гэта таксама сіласна ўсё. Не, чакай, яно піша... Сілас. Сілас гэта яно просто пераклала як зернасховішча, правда? А не сіласная вежа. Ну, блин, кажа, што тут типа ураджай збіраецца. 10 мільёнаў. Гэта нешта, слухайце. Wood with columns. Ну так, гэта з моду. Гэты сілас падыходзіць для рознай прадукцыі. Скідаць сюды, кажа. Ну і загружацца, я мяркую, таксама тут, на гэтым месцы. Так, два ў адным. Ось так зробім. Адыходзіць. Усё, і збіраем грошы, слухайце, на трактор. Пшаніца ё, зернасховішча ё. Дарэчы, як у цябе справы, малая? Гэта калаба з распрацоўшчыкамі. Гэта не замоўшчык, гэта калаба нейкая. Карацей. Все надта складана. Так, ну і трэба, дарэчы, будзе падумаць наконт газавай гэтай станцыі біягазавай. Біягазавай, каб у нас гной гэты вывозіць. Мяркую, што ён таксама будзе недзе тут стаяць побач. Можа, гэта знясем, прадамо. Ды будзе нам шчасце. Так, давай глядзець, што ў нас па кантрактах ёсць. Як заўсёды нічога. Апрыскванне нейкае, прыбіранне каменьчыкі, бур'ян. О! Бур'ян, гэта добра. 2,63, 7 тысяч амаль што. Правда? За арендою так застанецца 5900. Зелле павыдзіраць з зямлі. Так, а які у нас зараз травень? А, бегалі адпачываць. Неблагі контракт, але мы пабежым туды. Мабыць, все ж таки я набуду тое поле, якое з бавоўнаю зараз расце. Мабыць, набуду. Бліжэй да гэтага ураджаю. Трэба будзе все ж таки яго набыць, сабраць.
Так, зараз па прыярытэтах усё ж такі важнейшае гэта вось трактор новы. Ой, не трактор, выбачаюся, вось біогазовый наш завод, куды мы будзем скідаць гной. Так, што у нас тут, дарэчы, з пшаніца яшчэ, праўда? Рано занадта, правда, у чэрвені збіраць. Стадыя росту, ўсё такое. На рахунку у нас 286, гэта у нас 100 з невялічкім хвосцікам дакідваецца, але ж гэта мы яшчэ не прадалі воўну. Зараз усё позакідаю сюды на пачатку. Трэба будзе яшчэ пракантраляваць, як там ежа. У гэтых хапае, 100% хапае. Так, вывучаюся хвілінку. Так, бяжым назад. Так, усё добра. Штодзённая руціна, як завецца гэтая. Так, тут гатова. Скочым сюды. Там расце пакуль што. Возьмем зараз прычэп, закінем гэтую вось воўну. Та ну, подимі. Так, хай та стоїть.
Так, дастаткова. То хай стаіць, все роўно яно не паўнавартаснае. Так, кошты дзе ў нас лепшыя на бавоўну? Ой, на воўну. Так, воўна. Пайшлі ўніз. 3230 на фермерскім рынку. Давай, пой. Так. Хвіліночка часу, мы на месцы. Заробім недзе 20-ку, падаецца, тут будзе 15 тысячаў. Не даляраў і не еўраў, а менавіта 1000 еўраў. І 25. Шыкоўна. Так, ужо 312, а у нас бункер для газа 450, падаецца, каштаваў. Ён доўга будзе акупацца, гадамі, падаецца, але ўсё роўна гэта лепш, чым збіраць гной. Недзе там у сябе. Ці прадаваць яго штораз за 2000 еўрыкаў. Ну, такое сабе. Поўную цыстэрну. І гэта не шмат, і падаецца, у месяц больш за 2000 будзе прыносіць. Все ж такі гэта газовы завод. Так, добра. Ну, что ты так скажешь? Так, отключаемся. Давай поглядим, як там наши коровы себе почуваюць. Ежа ёсць? Ну, ежа хапае, што ў іх ёсць луг, 7,5 і травы даволі шмат. Мы акурат у наступным месяцы будзем збіраць. Вось, ну і закінем ім туды. Будзе добра. Яны дацягнуцца. Дацягнуць до наступнага месяца. В любом выпадку можна будзе сабраць гэты скошаны ўраджай, што ляжыць. Так, тут готово, там готово. З молоком. Вось што трэба будзе. Трэба молоко зацягнуць у нас да молокапілапрацоўчага нашага заводу. Ну, во. Давай сюди його. Амаль 8 тонн. І сюди. Штосьці, да рэчы, не зразумеў наконт гэтага завода, ці ён спраўляецца ў нас, ці ён накаплівае гэтае малако, якое мы яму пераносім. Ось яно малако. Так, 15. Ёсць адчуванне, што ён копіць, таму збірай яго. Вось мы робім сыр на продаж. Давай яшчэ масла будзем рабіць, правда? Только адразу на продаж яго. Оп.
Hey, I'm a freelance designer that make custom logos. If you're interested, you just message, I'll show you. Thanks, but I don't need it. Так, добре, зараз поставимо цистерну назад і, мабуть, будемо відпочивати, сідати. Там уже наступне місце у нас буде збор у липні ж, правда, ми збираємо. Може бути у жнивні, як відомо, але ж. Очепилося. Так, это мы поставили. Один, что треба зараз повернуть. Поворачиваем. О! Блять, з одного боку в інший бок. Ну такое собі. Ми тут під'їхати зможемо? Мабуть, зможемо, так. Вітанки, з Твічом усе добре. А що не так з Твічом? Що здарилося? Льоха, що не так? Вербиш писав, до речі. Верби писав, коли ж там. Couple racks, ayy. Couple Grammys on them. Couple plex, ayy. That's a fact, ayy. Throw it back, ayy. Throw it back, ayy. Так, все, вибачаюся, я тут одним оком у чат працьований, як це звичайно і буває. Ой, гэта праця. Що зробиш? Чому, до речі, пчоли мої не льотають? А не льотають, я бачу. О, полетіли. Все, питання нема. Так, я мяркую, што гэтыя пчолы, до речі, яны толькі лётаюць мне. Паляпшаючы, мабыць, гэтую ураджайнасць, але ж гэта ж трэба давесці. Так, давай глядзець. 15 тысячаў, правда, у нас? 18 тысячаў ўжо. Больше 19. Добре, запомнілі. Зараз робім 2 прадукты. Каб яны прадаваліся. Так, далей, што мы прадзельна не справляецца, вось гэтае. Ой, як медленно яно робіць. Сыр. Ну, хай яно робіць сыр, а там паглядзім уже. О, Лёха написала, што трансляцыя завершана. Слухай, учора ўвечары у мяне хтосьці там стрыміў, за кім я сачыў, чакай. Я за ўсімі, звычайна, там некалькі акенцаў гэтых адчыняю. Але... А, Шаграэль. Стоп, не Шаграэль, Ватафака. Ён жа стрыміў учора. Так, Ватафака стрыміў учора з хлопцам сваім знаёмым. Так, я нічога не забыўся. Ежа ёсць, у іх у гэтых ёсць. Усё, пабеглі. Пабеглі спаць. Будзе жнівень, ліпень, ты ж дакладней казаць. Дык вось... Як яго там, на П падаецца ж ягоны знаёмы. То ён жа ж таксама стрыміў, вось, і у знаёмага ўсё добра, Ватафака абрываўся. Пастаянна. Кожную хвіліну. І сапраўды яно пісала мне, што тыпу трансляцыя завершаная і ўсё такое. Ну, карацей. Я не ведаю, што там з Твічом, але такое гаўно ёсць. На жаль. Вось учора я заўважыў, што яно было. Так, усё, я тут курвашча пакуль з вамі трандзеў. Згадаў, што я у мінулую пятніцу прафакапіўся. Так, одну авечку прадалі. Дарэчы, гатовая? Ось так, у ліпні будзем збіраць сваю пшаніцу, першы ураджай. Так, 417 тысячаў. Першасна. Давайте зробім сваю руцінную працу. По-другое, мы зараз сядем на трактор, каб ён касіў, правда? Готовы? Готовы. Ось так робім. А ты зараз пра жыццё? Да пра ўсё.
Прафакапіўся ў пятніцу, там трэба было одну задачу зрабіць, а яна неяк у мяне выпала з поля зроку. Я пра яе забыўся, ёб твою маць. Там яшчэ так выйшла, што чалавек, які выконвае гэтую задачу, ён вельмі моцна быў загружаны. Так, все, хай ён раскладаецца тут, а мы пойдзем сабе далей насіцца з воўнаю. Так, ось яму трэба было мне перадаць нешта, а я толькі ось уяві сабе ў панядзелак узгадаў пра гэтае. Стары, а словамі такімі кідаецца. Ну, ёсць такое. Цікава, чаму гэтая палова засталася. Нейкая лухта. Так, я ж не з гэтай. Насіць павінен з гэтай. Карацей. Цяжкія панядзелкі. Што там? Пакуль урубішся. А у нас ще і час пераводзілі ж. У нас зараз з Беларусю ж 1 гадзіна розніца, правильно? Так, выходныя праваляўся? Не, дарэчы, не валяўся. Все быў у нейкім руху. Не скажу, што стаміўся, бо ніякай працы карыснай не рабіў, але... Ну, апроч такой, домашні. А, Лёха, слухай, набылі ж мы сабе гэтага робота у хату. Прыбіральшчыка, робот-пыласмок. Вось, які ён пацешны. Табе не перадаць. Усёй сям'ёй, карацей, за ім назіралі ў першы дзень працы. А ты думаў, духа хера? Так, ляз. Тут. Давай. Поехали за прычэпам. У гэтым месяцы будзе 40 тонн на продаж воўным. Ну, карацей, набылі, усталявалі, пакуль там усё яму растлумачылі гэтаму роботу праграмы, гэтае намалявалі яму. Гэтым сканаваннем таксама яшчэ памучыліся крыху. Будзем сёння далей яго навучаць, каб ён нам прабіраў у аўтаматычным рэжыме. Вось, гэта адзінае, што было такое, больш-менш смешнае. А, учора, дарэчы, цішэй п'янь, ты бляха. Учора яшчэ добра так пагуляў у Far Cry, парабіў усе гэтыя дадатковыя непрыемнасці, якія звычайна на стрыме не вельмі хочацца рабіць, там пазахопліваў базы, всякая такая лухта. Вось, пафарміў, так што у сераду будзем праходзіць толькі сюжэт і на гэтым хутчэй за ўсё скончым. Вось, што табе яшчэ такога распавесці цікавага. Ну, мабыць, з роботам гэта найбольшае ўражанне за выходныя. Таму што, курва, бля, наколькі яны ўсё ж такі тупыя, бо калі мы ў працы выкарыстоўваем на праектах сваіх гэтую шаіху, яна лепш працуе. Яна лепш разумее, што ад яго патрабуецца, а тут гэты ёлуб, бляха, проста валтузіцца па хаце, як некае дурное стварэнне. І ты разумееш, што, блін, з гэтымі абавязкамі яшчэ вельмі няхутка яны хоць штосьці будуць рабіць адэкватнае. Таму што такое сабе. Ён мадэлі, дзе можна прашыўку змяніць, калі ён галасавы і будзе казаць на цябе скураны дыдзі. Так і ёсць. Мы набывалі вельмі прасунутую мадэль, але ўсё роўна. Карацей, у чым на выходных, а дакладней казаць, нават учора ён нас вкурвіў праз тое, што ён пры аналізе кватэры пракаціўся, карацей, мапу намаляваў, усё добра нібы. Вось, але потым падчас працы
Ён глядзеў на парожкі, а ў нас паміж пакоямі ёсць парожкі невялічкія, 5 мм усяго. Ён пад'язджаў да іх і казаў тыпу: не, я праз гэта не магу пераскочыць, а на нядоечы, тыпу учора, так, зноўку на фермерскі рынок. Вось, надоечы літаральна, вось, ён мог у той самы дзень толькі раней праскакваць праз гэты парог, разумееш? Курва, не хацеў працаваць, адзін пакой зрабіў, паехаў на базу. Вось, а яшчэ ўчора мяне разарвала проста на шматкі, ён з камераю, і ён такі: ну ўсё, я сустрэў неперадольную перашкоду, я паехаў на базу. Вось, я гляджу ягоны рапарт, справаздачу, а там такое, тыпу, паглядзець здымак перашкоды, адчыняе перашкоду, а ён мне дзверы сфоткаў расчыненыя, то бок, тут уяві сабе, ён такі: не, неперадольная перашкода, там, тыпу, нейкі высокі парог, альбо штосьці іншае, альбо дзверы зачыненыя. Вось, а там, карацей, нічога, просто расчыненыя дзверы, просто глядзіць уперад, нічога яму не перашкаджае, затое, бляха, фотаздымак зрабіў. Я ржаў з яго, просто неверагодна. Лайдак яшчэ той, карацей, трэба сачыць за ім. Намарочанага купіў, ну. Ну, карацей, добра так пасмеяліся з яго ўчора з жонкаю праз гэта, але ўсё роўна прымусілі працаваць, кожны пакойчык ён зрабіў. Вось, так што будзем яшчэ наладжваць, глядзець. Карацей, вось я да чаго веду, да таго, што ён жа ж гэтыя фотаздымкі, калі ён нешта не можа там зрабіць, ён жа адпраўляе гэта ўсё на аналіз ШАІ. Вось, і наколькі гэтая ШАІ у іх там кепска працуе, ну вельмі кепска працуе, атрымліваецца. Затое, гэта, як ведаеш, забаўляльны момант, яно працуе ідэальна. У мяне ж ёсць 2 каты дома. Вітаначкі, Фэй, вітаначкі, шаноўны. 3 стрымы, дзякуй вялікчэзна табе за серыю праглядаў. І, карацей, у наладах яму адзначылі, што ў нас ёсць каты. Тыпу, май на ўвазе. Ён падчас сканінгу кватэры, ён едзе, даязджае да жывёлы, такі спыняецца і кажа: «Кэт!» і робіць фотаздымак. Такі шоўк. Я паехаў далей. Просто пиздец. Так, мне патрэбны камбайн. Так, давайте паглядзім, што ў нас ёсць там у краме. На зніжках у нас увогуле што ё? Маленечкі трактор. Не, дзякуй. За маленечкі дзякуй. Такой не трэба. Гэта што? Лушчыльнік. У мяне ёсць, дарэчы, сіні. Гэты, бляха. Ну, не ведаю, мне падаецца той нармалёвы, што ў мяне ён. Добра. А дзе мне трэба камбайн знайсці? Так што, карацей, гэта поскудзь яшчэ можа ганяцца за катамі. Разумееш, па хаце. Так. Ты каты. Можа, гэта фотаробот? Ну, такі, карацей. Мінус яшчэ адна праца, чым цяпер будзеш у хаце займацца. А ён, курва, не прабіральны, так, каб было чыста. Ўсё роўна прыйдецца раз на тыдзень прыбіраць. Ведаеш, там па нейкіх кутах, дзе вось, напрыклад, мой сістэмны блок стаіць. Так, 104. Гэта зусім малы, але можна яго прыдбаць сабе. Гэтага можна прыдбаць сабе, дарэчы. Альбо... Не, ну не хочацца зараз вытрачаць так шмат грошай, насамрэч. Джон Дир. Слінкі цякут на Джон Дир. Джон Дир гэта добра. Нью-Холланд альбо Фент. У нас, дарэчы, трактор Фент. Можа, мы возьмем сабе ў аренду Фент. Колькі ў яго, дарэчы, 8600, 8608. Я, ну, бессэнсоўна тады. Давай вось гэта Мэйсі.
Так, як його собі взяти у оренду? Орендувати. 5000, добре. Так, і йому треба жатку. Ось хайте орендувати. Може потім ми, до речі, і наводимо собі, але поки що ні. Так, ездить, фоткать ты сам каля ПК прибираю, так? Ну, там, меня ж просто котов до холери. Ось, яны ж курви такі у нас ще, ну як тобі сказати, гэта не сфінкси, але ж і не кароткашерстныя зусім. То бок, поўсць гэта язык ляціць, дай бажа як. І, ну, шчыра кажучы, на раз на месяц гэта найменш, што мне прыходзіцца разбіраць комп і пыласосіць яго. Унутры ПК у тым ліку так. Менавіта у гэтым асноўная складанасць, бо кожнага разу, калі гэтую бляха відэакартку цёгаеш туды-сюды, ўсё хвалююся праз тое, што это ўжо зусім іншыя відэакарткі. Я памятаю, калі быў малады, там гадоў 25, калі гэта быў першы, другі комп, ужо свой, нешта ну, карткі так не ляцелі. Вось просто праз тое, што ты іх цёгаеш туды-сюды. Нейкія яны больш трывалыя былі. А тут кожнага разу, бляха, смыкаеш яе ад гэтага, ад мацярынскай платы і такі думаеш, ну, блядь, дай бог, только нічога не здарылася. Вось. А пылу там просто страх. Давіў гусеніцамі, дзякуй. Было б каго. Было б каго ў гэтай гульні давіць. Это для танкаў было зроблена, фэй. Калі ў танкі гулялі. Кароўку? Дык вось, агароджа. Праз агароджу не пераскочыць. Можна, дарэчы, прайсціся па людзях на тратуары. Могу так зрабіць. Трасца. А быў бы фарш, было б мяса. Фарш и бульба смакота. О, не тое слово, слухайте. Мне учора жонка подогнала. Так смачно было. Зрабілі пюрешку. Такую на масле. Тлустую. Вершковую. З мясом. Ды на ноч яшчэ. Ой, па ўсіх запаветах, слухайте, было. Так, гэта мы одно кола зрабілі, слухайце, ўжо амаль 4000, ну лишь будзе 4000. Бок тут 2 разы дакладна будзе выгрузка. Окей, як я казаў, тон 20 павінна быць з гэтага поля, плюс-мінус. Ой, боже, я только зараз заважу, что я солому збираю. Дякую Богу, что не раскидываю. Солома ж мне потребная для коровок.
Так, дарэчы, нагадаю, што на гэтым тыдні мне дакладу не будзе стрымаў у пятніцу. Ёсць там справы, свае пільні і ёсць яшчэ верагоднасць, што таксама недзе там пасярод тыдня ўзнікне нешта. Ёсць такое прачуванне, што на чацвер прыйдзецца таксама крыху паадмяняць паскудства гэтае. Кавалачак. Так што паглядзім, карацей, гэты тыдзень такі. Падавалася раней, што будзе даволі лёгкі, але неяк нагрузка падрасла. Лёха, а ты як, дарэчы, правёў выходныя свае? Бо я не памятаю, как ты сядзеў у кагосьці там у чаціку. У суботу яшчэ памятаю, увечары так далез да Міхася, там да Крычанкі, памятаю. А так, і што? Не хапіла да 100%. Оп, поехали скидать. Выходный ремонт людям ПК? Ты ремонтовал ПК нейким знайомым ці што? Стоп, чакай, что там такое? Оу, ничто себе, ля, які хуткі. Апгрейд рабіў. Штось такое добрае рабіў, ці просто нейкае смецце падымаў да ўзроўню, каб жыло. Каб сталкер пайшоў. Менавіта каб толькі пайшоў. Бо гэта... Там усё ж такі гульня больш-менш патрабавальная. Я не ведаю, дарэчы, там патчы выходзілі. І ўжо даволі шмат патчаў выходзіла. Зараз DLC гатуецца, правда, рыхтуецца да выйсця. Я там нешта з апошніх навін такое згадваю. Во! То можа варта, слухайце, замяніць у пятніцу пагуляць, слухайце, у сталкера. Што думаеш, Лёха, на гэты фонд? Бо еўратрак еўратракам, вось, але можна і пагуляць было, дарэчы, прайсці, а потым DLC яшчэ. А ты ў такое гуляеш? У сталкер, так? Чаму не? Я памятаю, што першы праходзіў неяк не зайшоў больш у параўнанні з другім, бо другі, калі ён выйшаў, мяне хапіла на колькі? На 7 ці 8 стрымоў. І тыпу ўсё было больш-менш добра, калі б толькі не хібы у монстрах, таму што я памятаю, што крывасмокі проста выбешвалі
У мяне там уже грошей не было ніякіх, каб зброю сабе набываць новую нейкую ці рамантаваць. Ні набою не было, нічога не было. А хули тады ў трактары сядзіш? У камбайне, попрошу. Адзначыць, што камбайн, а не трактор. Карацей, адказ зразумелы. Усё ж такі я ўпэўнены, там я памятаю, што нават гэта асобным патчам неяк направлялі, каб крывасмокі былі больш-менш адэкватныя. Таму што я памятаю, калі мы праходзілі ўпершыню, колькі там, каля 12-15 стрэлаў з дробавіка трэба было, каб забіць аднаго крывасмока. Я так хуценька, карацей. Вот што мяне, я памятаю, на апошнім ці перад апошнім стрыме, што мяне проста высадзіла. Гэта тое, што крывасмок адрадзіўся на месцы, калі мы адышлі ад гэтага месца на прыблізна 200 метраў. Вось, і карацей, ён зноўку з'явіўся, ён зноўку з мяне гэтыя набоі высмактаў. Усе мы яго забілі другі раз, і потым яшчэ быў баг, які нам спыніў сюжэт. Чакай, там была нейкая тыпу вёска, ці як гэта лагер гэтых выжывальшчыкаў. І нам трэба было яго абараніць ад нападу. Ось я зараз узгадваю, гэта быў апошні стрым. Я памятаю, што нам трэба было абараніць ад нападу, але нападаючыя былі хер знае дзе. Гэтая вёска была ўся ў аблозе, яны сядзелі па хатах, ніхто не выходзіў, ніяк дзверы не адчыніць было. Карацей, задача заключалася ў тым, каб мы абаранілі гэтую вёску, а абараніць мы не маглі, таму што не трыгерыліся нейкія там рэчы, і на гэтым сюжэт увесь кончыўся. Вось, і мне там хтосьці ў чаце падказаў, што трэба схадзіць за мост нейкі, і я толькі перакрочыў за мост. Вось, і мне напісала, што тыпу вёска страчаная. Вось, і тыпу яны там атрымалі паразу. Тыпу мы здрадзілі гэтай вёсцы. Я такі, што? Да ну іх, я стар для гэтай хурмы. Ну, карацей. Тады хібаў было больш. Я ведаю, што гэты хіб выпраўлялі. Гэта 100%. Так што можна пачаць на ноў. Так, гэта ў нас будзе другі, і гэта будзе 16 000 літраў. Ну, тут, бляха, 20-кі ўжо не збіраецца у нас ніяк. 20-ка не збіраецца, на жаль. I'm a real big baller cause I made $1 million and I spent it on girls and shoes. But you don't wanna be high like me, never really knowing why like me. You don't ever wanna step up that road close from me all alone. Спампуй сталкер і... Алекс ДЦМ, вітаночки. Вітаночки, Алекс, як справи твої? Хоч кліпаў наробиш. Зразумів. Добре? Добре, добре. Добре, добре, добре. Заради цябе, можа быць, у чацвер, слухай. Пятніцу ж не будзе стрыма. Тому, можа, на чацвер давай падумаем. Калі у нас раптам заўтра на лонгдарку мы зробім усё, што неабходна, здабудзем сабе чарцёж, пойдзем у загадкавае возера і там зробім дасягненне хаця б адное, то, напэўна, мабыць, у чацвер тады... О, усё, 8000. Ну, давай. То, адпаведна, тады у чацвер пагуляемся ў сталкерам.
по шне проходит сталкер. Так, а спид-лимит собі не ставив? Не ставив. Не, Алекс, я звычайнымі такімі модамі не карыстаюся. Адзінае, што сабе палегчыў гэтай гульні, гэта ваду. Вось, памятаеш, мы з тобой абмяркоўвалі гэта. Вось, так што. Мне так цікавей, калі нейкі рэалізм хаця б застаецца. А ўжо калі хуткасць сабе так паднімаць, такое сабе. На Cold Elden Ring, ну не, тут я не згодны праз тое, што гэта не мой жанр. Я выбачаюся, але вось жанры, дзе трэба... Спадзяюся, дзеці мяне не глядзяць, не павінныя. Дзе трэба драчыць нармалёва так, гэта не маё. Хадзіць па аднаму і таму месту, паліруючы яго да бляску, як каціныя яйкі. Дзякуй як-небудзь. Але кліпы класныя выходзяць. Са сталкера я мяркую, што таксама можна нарабіць кліпаў. Да, ў прынцыпе, і Far Cry таксама, чаму не? Усё можа быць. Тут, ведаеш, мне падаецца, хутчэй справа не ў тым, з якой гульні рабіць кліпы, а ў тым, як іх рабіць. Таму што я ведаю, што, напрыклад, ёсць кліпы па таму ж фармінг-сімулятару, якія збіраюць мільёны праглядаў, што мяне вельмі здзіўляе. Неяк апошнім часам, калі гэта было, слухайце, даўно гэта было. Мабыць, паўгады таму я лазіў па Ютубе, глядзеў, што да чаго, і знайшоў шортс на 30 мільёнаў праглядаў пра тое, як Чалек проста на 3 тэхніках збірае нешта. Пад музыку, звычайную музыку тыпу кантры, нічога такога. І вось яму 30 мільёнаў праглядаў на гэтай... Гэта не відэа было, гэта шортс быў, але тым не менш. Дзівосна. Так. Дзе трэба пакутаваць? У сталкеры кажуць, пакутаваць трэба. Так, ну што, мы вяртаем тэхніку гэту. Яна мне больш не патрэбная. Машыны сюды. Аренда. Вось гэтае павяртаем. Тыц. І вось гэта. Можа, калісьці сабе набудзем. Так. Як там наша справа тут? Яшчэ даволі далёка. Глядзі, тут мы возьмем сабе, мабыць... Так, я вось думаю, траву ці сена рабіць. Траву ці сена. Траву ці сена. Пытанне году. Добра, давай сена. Так, потым яшчэ перайдзем на тое поле, дзе ў нас была пшаніца, і салому пазбіраем сабе. Так, як кот на гэта рэагуе? Скуль жа мне ведаць? Скуль жа мне гэтае ведаць? Гэта ж тэма ютубская, а не твічоўская. Кот на ютуб не стрыміць жа. Поехал. У нас тут, дарэчы, хто не ведае, у нас тут падвойны ураджай. Мы вось у траўні, калі касілі, мы не збіралі яго. Так што яго павінна быць удвая больш.
А, это про яйки, каб яны блішчэлі. Не, ну досылать фотки я не просил, коли что. И он мне сам дослал. И он будет только задоволен. Ну, меркую, что так. Так, добра, гэты пакуль будзе вырушыць. Мы возьмем той трактор, давай на яго сядзем, пакуль ён тут скончыць. Ему тут 2 разы, падаецца, засталося праехаць. Вось, і на ім павезем гэты, як я назовецца, валок, які ў валкі збіраем. Збіраем салому, і ўжо потым, я меркую, што гэты скончыць сваё поле, гэты можна будзе паставіць на гэткае поле, усіх накарміць. Як мы там, дарэчы, пачуваемся? Жывёла 14 800. Добра сябе пачуваю жывёлам. Мака, дарэчы, чамусьці 4500. Так, ну вось глядзіце, мы зараз яшчэ пазбіраем траву. Прадамо гэтую траву, праўда? Праўда. Потым у нас будзе 450 000, я меркую, нават больш павінна быць. Вось, усіх накарміць, прадаць травы. Вось, і пабудаваць сабе біогазавы гэты завод. А яшчэ трэба падумаць пра камбікормавы завод. Каб каровам даваць камбікорм. Не, ну біогазавы патрэбны больш, мне падаецца. Усё ж такі ён будзе адразу прыносіць грошы нам. Прадаць травы, ну, да, шмат зарабіць. Менавіта, ты ўсё правільна пачуў. Так, думаем. У гэтым годзе лесапілку, я меркую, мы будзем на наступным стрыме займацца лесам. Вось набудзем, мабыць, не тут нават, слухайце, ведаеце, дзе мы набудзем лесапілку? Вось тут ёсць мястэчка, во. Напрыклад, вось гэта 99. Колькі яно каштуе? Да халеры яно каштуе. Так, а гэта што, чаму яно пустое? Ну, пра гэта я думаў ужо, 219. Так, вось што гэта. Але мне не падабаецца тут рэльеф гаўна. Не насекчы гэтае дрэва нармалёва. А вось тут можна вазіць, дарэчы. Ух. І сюды вазіць, прадаваць драўніну гэтую. Альбо пабудаваць проста сваю лесапілку на дошкі і дошкі прадаваць. Трэба падумаць, карацей. Так, усё, з'ехаў. Мы складаемся. Зараз памыемся і паедзем пазбіраем салому на пачатку. Так, спачатку лес трэба пасадзіць і пару гадоў яго расціць. Ну гэта калі ты карыстаешся менавіта лесам высаджаным. А ёсць ж тэрыторыя, дзе ён ёсць, праўда? Дзе можна пакасіць адразу, пасекчы гэтыя дрэвы, а потым ужо высаджваць на гэтым месцы. Не абавязкова высаджваць на пачатку. Ух, якія касілкі брудная жудасць. Я свой лес з дубоў садзіць, ён дае найбольш профіту. Я памятаю, нейкі там жалезны ёсць такія, ну, па модах, гэтак далей дакладна ёсць. Вось, я памятаю. Але яшчэ ёсць, мне падаецца, сасна. Ты куды ты, божух, нас хапіў, панёс. Сасна нейкая высачэзная, таксама ё. Вось, ну але гэта так ужо. Маецца на ўвазе такія дэталі, ведаеце. Так, бляха, у мяне, слухайце, тут месца ўжо канчаецца, каб
Тому що коли буде біогазовий, я буду перешкоджати. Чекай. Давай вище ми гэта поставимо. Сюди. Поехали. Барашилку нашу гэта. Жатку. Так, ось стоїть. Геморрой з рубані ванілі сосну просто рубать складать. Ну так. Это геморрой на краху. Та чапися ти. Так, поки ми тут. Давай так ось зберемо. Розмова про яйки усе ще ні, далеко вже не про яйки. Льоха. Вітаночки, пробой вітанки. Як твоя справа, що цікавого відбувається у житті твоїм? Так, зачепило, добре. Я хвилювався, що не зачепить. Так, значить, треба гэта ось снег ближэй на свое поле протягнуть, вось гэты кавалачак. Шикарно, то, что треба. Так, это все моя земля, я повинен тут собрать ее. Нічого, на жаль, не цікаве, яно ж не обов'язково добре, ну це правда. Зовсім не обов'язково. Я думав, може хто собі організував шашлики ніякі на виходних. Тому що у мене такі, бляха, плани були, насамрэч. Ось, але зайнялися краху іншими речами, потім ще жонці прилетіла цікава думка до голови, дик стало зовсім не смішно. Я, мабуть, у красавіку, так би мовити, відпрошуся у вас на вакації на тиждень. Так, Лера, гэта я не зачепил, але сподіваюся, що зачепить. Так, где Diablo 2, где Трактор 2? Что? Так, был... А, ці я Diablo 2 не бегаю. Мне нема, не набите яно було, до речі. Але так, я проходив двойче. Проходив Diablo двойче.
Вось так. Збяром гэты. Оп, і падымем. Я ж там, чекай, ти ж быў на стрымы, калі каточак пачаў стрыміць Д'яблу другую. Я ж там пісаў, што яшчэ на разыляльнасці 640 на 480 праходзіў яе. Я прайшоў яе ад пачатку да канца за соску, то бок за гэтую чараўніцу. Вось, і за друіда. Вось, лягчэй за ўсё было з друіда, гэта праўда. Соска была не такая ўжо лёгкая. Вось, але я не магу сказаць, што надта ўжо складаная. «600 на 800» гэта было ўжо пасля патчу. Нейкага там. Але 600 на 800 таксама было, праўда. Ці гэта быў не патч, гэта быў манітор іншы. О, хутчэй за ўсё так было. Іншы манітор падвезлі. І тады стала магчыма праходзіць на гэтым разляльнасці, але праходзіў. Рэмастер жа ён, але ж ужо і час іншы, і гульні іншыя. Таму не праходзіў рэмастер. Тым больш, што ўжо ведаеш наперад усё. Увесь сюжэт. Ведаеш, што ўжо цяжка чымсьці здзівіць. Адзінае, што я думаў набываць сабе 4-ю частку, калі пабачыў ролик з Ліліт. Вось гэта было вельмі цікава тады. Ну, але закінуў гэтую рэч, падалі. Вось, і не праходзіў. Так, усё збіраем апошні раз і едзем за цвікоўшчыкам нашым. Старыя ностальгуюць. Я так, вядома. Ганяў 4, але потым блізы сышлі з РБ. Ну, ёсць такі эпізод. Нічога з гэтым не паробіш. Прыйдзецца неяк перацярпець. Там проста онлайн складовая файная. Складова файная. Ну так, у 4 вельмі. Я ж памятаю нават гэта з блізамі, мне падаецца, яно штораз робіцца. Яны ж там нярмалёвыя грошы на гэтым падымаюць. З-за онлайна. Так, а що там у нас, до речі, на полі, дзе катаецца трактор? Ты што? А, яшчэ вырушыць, ёб твою маць. Валацуха. Нам туды. Паехалі працаваць. Але гэта там ужо не тое. Не так захапляе. Все роўна ўсё ўпіраецца. Яны пасля рэмайстера, вядома, зрабілі добрую рэч, што яно стала прыгажэйшае. Гэта праўда. Гэта цудоўна, гэта файна. Але як ні круці, ўсё роўна ўсё ўпіраецца ў сюжэт. Зробіш цікавым, і гульня будзе цікавая. Ужо далей проста гэта першае ўражанне робіць. Графіка гэта ўся. Яна шыкоўная мне вельмі падабаецца. Калі мульт глядзеў з Ліліт, таксама падабалася. І калі выйшла 4, я там паганяў крыху яе, памацаў, так бы мовіць. Вось, але ўжо не набываў. Таму што, калі я ганяў, я не памятаю, што гэта было. Ці то гэта была нейкая бетка, ці то альфа, ці то што. Яны ўвогуле сюжэта не далі. Ну, сюжэт быў, але як заўсёды, тыпу, ты абраны, у цябе ўсё атрымаецца, піздуй на смерць. Вось, і ўсё на гэтым, больш нічога. І такое ўжо не чапляе насамрэч. Хочацца чагосьці больш цікавага. Вось, а ўжо проста бегчы, збіраць гэтае ж вопратку з усялякімі каменьчыкамі і зачараваннямі. Ну,
Калі-небудзь, можа быць, калі будзе час. Але гэтых грандзілак, мне падаецца, на сённяшні дзень вельмі шмат. Ось, фармінг-сімулятор той самі. Чаму табе не грандзілка? Толькі без магіі. Так. Давай. Боль без охрас. Сюди. А, паніка як. Так. Чацвёрку можна пашэрыць, але без апошняй DLC. Дзякуй велічэзна. Я ж кажу, зараз вельмі шмат гулін. Хапаю пакуль што ў плейлісце. Але раптам што, то я паведамлю. Так, давай вось гэта зачэпім. Давай, подберешь? Так, гэта што у нас? Гэта у нас было бавоўна. Угу. Падумаю, ці купляць гэтае поле. Козачак абдумаць гэта ось, да, козачак абдумаць гэта ён. Ты ж Титан Квест другі выходзіў, але ранні доступ зрабілі, вось быў трэці акт, а ўжо не цікавае нешта. Титан Квест, я нават не гуляўся, слухаю, не ведаю. Табе толькі на трактары ўжо катацца. Курва. А што калі так? Што ў гэтым кепскага, скажы? Шляхетная праца. Катацца на трактары ўзад уперад. Памятаеце, гэтыя былі на тэлефонах, калі яшчэ экраны былі манахромныя? Змейка. Гульня такая. Во, той самы трактар, той самы абсалютна. Гэтым зараз і займаемся. Так, гэта клон Д'яблы. Клон Д'яблы... Ай, каб узгадаць увогуле, ці я глядзеў што-небудзь пра Titan Quest. Першы быў вельмі выдатны ў свой час. А, першыя гульні заўсёды былі. Добра, я памятаю, што калісьці вельмі даўно гуляў вельмі добрую RTS. Яна была зроблена з сюжэтам, дарэчы, вельмі неблагім сюжэтам. Там было дзве фракцыі, дэманы і рыцары. І ўсё выглядала вельмі добра. Гульня мне вельмі спадабалася. А потым што было? Потым, вядома, быў Warcraft, потым быў увогуле StarCraft. І вярнуўшыся да гэтай гульні, так глядзіш на яе і думаеш, ну ёп, думаеш, што за херня, як яна мне падабалася. Гэта ведаеш, як зараз, мабыць, запусціць нешта на кшталт Morrowinda, ці што там раней было за Morrowind. Вось, і параўнаць гэта з той жа, не ведаю, з Skyrim'ом. Усе гэтыя прапрацоўкі, механікі і гэтак далей. Трошкі ўжо будзе не дацягваць, мне падаецца. Я б сказаў, так пачне зусім гуляць. О не, Sims я ўжо адгуляўся. Гэта было захапленне Sims, ведаеш, калі было ў 2007, падаецца, годзе. Вось, недзе год гуляўся, потым кінуў, вядома, ўжо. Таму што SimCity было, дарэчы, так. Але ўжо не так шапляе, дарэчы, SimCity. Што, яшчэ дзве. Зараз гэта збяром, закіню кароўкам нашым, каб была подстилка ў іх добрая, каб было ім мякенька. А ўжо потым паглядзе, о,
Все, стопе. Переходим на наступное поле. Так, ну что, 433, 617 касікаў до 450 тысячаў. Каб сабе гэты завод газовый придбаць. І трэба падумаць, нам пагрузчык патрэбны, правда ж, з каўшом, каб перавезці гной на завод. Лёха скапіўся. Лёха, ты не бачыў у меня на YouTube канале, што ў мяне былі серыі па SimCity, якія збіралі даволі шмат праглядаў. Людзям спадабалася вельмі, дарэчы. На мяне нават прыходзіў аўтар канала на гэтай трансляцыі, Фактар горада, калі ведаеш, беларускамоўны такі урбаністычны канал. Было весела, прышпільна, але нядоўга, потым я стаміўся, і мне было не цікава. Мы ўжо калі там дабудавалі там усё, там засталіся толькі дасягненні тыпу па эканамічных зонах, прамысловых зонах дарабіць. Вось, я такі, не цікава. Так, усё. Выкідаем цюкі. Адзін паставім гэта на месца. І што мы? Ці ўручную, ці ў прычэп? Ну, мабыць, у прычэп усё ж такі. Так, гэта мне яшчэ спатрэбіцца, так што далёка не адвозім. Бог збярог, кажа. Лёха, а чаму табе не падабаецца SimCity? Што за мне так, як ты лічыш? Так, борты ж отчиняются у меня, правда? Не-не-не-не-не-не. Ты не то мне отчиняешь. Чекай, як тут правильно зробить. X. О. Ты першы, што там цікавага? О, ніхера сабе. Ну ты даеш, а як жа ж гэтая пабудова непасрэдна з маленькамі мястэчка тыпу вёсачкі? Ты робіш натуральна велічэзны горад, часам мегаполіс, со сваім цэнтрам, со сваімі прываблівымі кропкамі цікавасці, якія ты сам будуеш, ты вызначаеш, дзе яны будуць. Карацей, ты, абапіраючыся на механіку ўнутрыгульнявую, робіш, ну, нейкі прышпільны горад сабе. Не тое, што Менск стары, напрыклад, а вось штосьці сучаснае. А я памятаю, що у SimCity была частка, дзе ты мог абіраць сабе стылістыку горада. Ён быў альбо еўрапейскі, альбо тэхнагенны нейкі там. Ну, альбо стары сярэднявечны, карацей, класна ж. А ў бягуча яшчэ дадалі магчымасць сачыць за жыхарамі, абапірацца на іх меркаванне, што ў цябе там тое не так, гэта не так, тое сяк. Ну, карацей, фідбэк нават нейкі ёсць віртуальны. Ты паблытаў? Не. А апошні SimCity я гуляў у Skyline 2. А што я паблытаў? Ты пра што?
sky. We're open to clouds, 'cause baby tonight we're beautiful now. Так, береги поблито. Я зразумеў. The Sims ты меў на ўвазе, калі там персонажамі кіраваць. Вось што ты меў на ўвазе, не SimCity. Так, ну гэта у нас богемка гуляла, мне падаецца, апошні раз, правда? Так, давай, зачыняй. Ставім прычэп, зараз будзем збіраць вось гэта сена. Хаця навошта я яго збіраю, калі мне ўсё роўна трэба будзе яго запаўняць. І сюды. Оп. Бяром нашу прыладу. Усім і гуляў я даўно. Я ж кажу, гатоў. Не памятаю, які гэта. Зараз чакаю, узгадаю, які гэта год быў, калі я гуляў яго. Гэта быў 2008 год. У Сімах я гуляў. Што там было прышпільнага? Там можна было паэксперыментаваць, яшчэ калі не ведаеш, як усё гэта працуе ў гэтай гульні. Ты мог, напрыклад, прытапіць свайго перса у басейне, калі набыўшы басейн, забыў набыць яму драбіну. Вось гэта было проста шыкоўна. Вось, падаецца, Sims 2 у мяне было тады, так, у 2008 годзе. Вось, і там мне спадабалася было дапаўненне, гэта з апошніх, што мне вельмі спадабалася. Калі ты сюжэт гуляў на востраве, дзе нікога не было, то бок тыпу сюжэт пачынаецца з таго, што там карабель, падаецца, церпіць. Вось, і ты апынешся на гэтай востраве, у цябе ёсць магчымасць там нейкія какосы збіраць, усё такое, или проста напрыканцы ўсяго ты знаходзіш і племя, з якім ты ўжо пачынаеш там стасункі свае будаваць, і хату сабе будуеш. Вось, і нейкай гаспадаркай нават займаешся, наколькі я памятаю, там жывёлу можна было завесці ўжо. Нешта такое было. Карацей, было цікава. Рэйвен, вітанкі, праца ў полі, ухваляю, дзякую велічэзны. Як там казаў наш непаўторны, праца ў полі, яна ж здаровая праца, як ён казаў, што тыпу яна любыя хваробы лечыць. А, трактор любыя хваробы лечыў, во. Нават коронавірус. Вось як ён казаў. Таму, каб не хварэць, мы з панядзелка так і пачынаем. Так што, Лёха, вось, што я табе скажу наконт Сімаў. Гэта тое, што можна было, мне яшчэ вельмі там падабалася, калі ты раптам гуляў, там, калі кар'еру будуеш, у цябе былі такія дробныя квесты, сітуатыўныя. Табе трэба было рэагаваць на сітуацыю, якая ўзнікае ў працы ў персанажа адпаведным чынам, і ты атрымліваў альбо звальненне, альбо нічога, альбо падвышэнне. Вось, і трэба было зарыентавацца і вось, і выбраць правільны варыянт. І, дарэчы, мяне вельмі здзівіла тое, што калі персанаж наладжаны адным чынам, і ты абіраеш адзін той самы варыянт развіцця з гэтых вось падзей, залежала ад уласцівасцяў гэтых персанажаў, то бок пашанцуе ім ці не. Вось, потому што я памятаю, што якую кар'еру я будаваў для дзвюх персаў. Падаецца, палітычную кар'еру, і у дваіх быў адзін той самы квест, быў зададзены адно і тое самае пытанне, і аднаму пашанцавала, ён атрымаў падвышэнне ў кар'еры, а другому не пашанцавала, яго звольнілі. Вось, неяк там вось гэтыя яго, як гэта завецца, рысы характару, рысы характару гэта звалася. Вось, яны неяк па-іншаму спрацавалі, і гульня вырашыла яго загнабіць. Распранайся і працуй. Ну, такое таксама было. Дзякуй Богу, што я без камеры стрыблю. Вось, і козачку абняць. Ну, куды ж без гэтага? Не, дарэчы, мою авечку яшчэ не абдымалі. Як там наш працоўнік гэты? Ну, мабыць, ён настолькі медленно вырушыцца, што мы тое поле акурат увалок збяром, калі ён тут скончыць.
І нам трэба будзе яго вось гэтага паставіць, каб ён збіраў уголкі гэтага, а там мы будзем збіраць ужо ўцюкі на гэтым трактары. Александр, вітанкі шаноўны. Дзякую за падабаечку. Дзякую, шаноўны. Так, што, Лёха, ржаш? Што такое? Што смешнага табе? Ой, слухайце, сёння 10 гледачоў. У мяне сядзіць на трактарах 10 гледачоў, то вы шо? А сёння гэты Ральф не стрыміць, што? Распрануўся. Ну, слухай, так, нават не пабачыш. Так, выбачаюся. Я зараз лепш клавіатуру возьму, каб адказаць па працоўным пытанні, бо там спрабую гэта зрабіць з тэлефона, я разумею, што гэта зацягнецца, а так гэта будзе значна хутчэй. Drink it up, sober girls around me, they be acting like they drunk, they be acting like they drunk, acting like they drunk. When sober girls around me, they be acting like they drunk. Bottles in the ice, like a blizzard. Так, працуєш, ну працуй. Лёха. Лёха, что не? Так, ну ты ще 3 рази будеш. Туди-сюди, болтузіцем. Так, добре. Мне тут усё падабаецца, як яно ідзе, адзін вось дачакацца толькі продажу гэтага ўраджая. І паглядзець, ці нам хопіць на гэты... Чакай, я не сюды палез, мне трэба ось сюды. На будаўніцтва паглядзець, колькі ў нас каштуе гэты біягазавы завод. Дзе ён? Пытанне, гэта лайно збірае. Будаўніцтва дэталі. Дарэчы, мы калісьці будзем сабе рабіць будыначак. Я напампую сялякіх дапаўненняў, каб было... Так, выбачайся. Вось так, каб зрабіць сабе, ведаць, такое не тое, каб фазенду, але ну добры такі шляхетны будыначак. Не могу сказаць, што беларускага тыпу, вось, але прыемненькі, каб было пагуляць дзе з сабакам ці нешта падобным. Ну, крацей, будзем дызайнерыць, вось я б так сказаў. Нейкі страмчанскі. Адзін такі вылучым дзеля гэтага. Ну, а далей паглядзім, можа, пераключымся потым на іншыя мапы. Чи за все так і будзе. Так, а дзе заводы? Фабрика. А, во яно, правда? Біягазовая установка, йо. 435. Шикоўна, тое, што трэба. Так, вы паглядзі. Мы зараз збіраем ураджай, кормім жывёлу ўсю сваю, купляем біягазу, прадаем усе залішкі, якія ў нас будуць, прадаем абсалютна ўсё. Купляем біягазовый завод і у аренду возьмем, хутчэй за ўсё нам не хопіць набыць сабе трактар з каўшом, каб возіць сюды лайно з гэтага, з кароўніка на біягазавай, таму вось так і зробім. Так, убачыў яго... Так, чакай. Стары распрануты, ды на трактары. Жудасная карціна. А ё дзяўчынка распранутая без трактара? Ё, вядома. Ты загуглі. Шмат такіх.
Що ви як дзеці? Ви що, не ведаеце, дзе шукаць? Тфу, мерзотнікі, яны дзедаў сабе ўяўляюць голымі на трактары, ну ты падумай. Якая жуда. Що ви там робите? Чим ви живете? Нема чим заняться іншим? І подумати про кого іншого? Лучше лепш про богемку подумали. І вона там часом так намагається. Мені здається. Такий шлях. Ябучі самураї. Я, до речі, ось на конч шляху, я ось апошнім часом мені ж трапляліся гэтыя дыалогі у Геральта з Весеміром, і цікавы квест перакладаў не так даўно са зброяю, то бок быў даспех і зброя аднаго ведзьмара у Каэр-Морне. Вось, і там таксама яны пастаянна гэтыя, ну такі ўжо шлях у нас, такі добрага шляху табе там і гэтак далей паміж сабою. Але ж халера, колькі там тэксту, божах, на колькі працы, гэта неверагодна. Ну давай, апошні ўжо праход. Давай. Вот гэта п'яная. Хутчэй. Цікавы, ён пакіне? Не павінен пакідаць, ён зашэпіць, ага. О, зашэпіў, добра. Так. Чалік збіраем. Я нават ведаеце, што думаю, вось зараз ён скончыць праходзіць, і я просто змяню прыладу. То бок мы гэту вырашылку паставім на месца, з таго здымем валкавацель той, на гэтага паставім, а туды пацягнем ужо цукоўшчыка. Ось і будзем збіраць сабе свой ураджай. О, хто хацеў там, толькі што апранутае. Нешта ёй не падабаецца, не усміхаецца. Слухайце, а як яны гэта шкло вось так зрабілі кутом? Хтосьці спіздзеў, мне падаецца. Так жа ж нельга загнуць, праўда? Пад такім кутом шкло. Все, так, звольнена, пайшла вон. Чаму звольнена? Таму што не усміхайся, калі камеру здымаем. Ну, валкі, дарэчы, даволі вялікія. Мне падаецца, большыя за тыя, якія былі з аднаго ураджая. Зараз паглядзім, колькі гэта нам дасць сена. Так, як заўсёды памыць. Так, я бачу, авешки ўсё ж таки з'елі тое, што было, правда? Ча 50 гэтага шлангу. Як вы маляча тут? Прыгажонька. Так, сюды. Сюды.
got your remedy. Come choose your poison. Feels like serenity. Pour you that tonic, long as you want it, 'cause you've been longing for a taste of your legacy. Baby, it's heavenly. Welcome to the underground, where the love is free and the music's playing loud. Welcome to the underground, where the love Так, добре, запрягаємо гэтага. А вось гэтым будзем цягаць цюкі зараз. night you'll come around. You won't wanna leave till the moonlight starts to fade out. Welcome to the underground, where the love is free and the music's playing too loud. Every night you'll come around. You won't wanna leave till the moonlight starts to fade out. Поехали. За цюковщиком. Welcome to the underground, where the love is free and the music's playing too loud. Every night you'll come around, you won't wanna leave till the moonlight starts to fade out. Know you've been heartsick, we got your remedy. Come choose your poison. Feels like serenity. Pour you А that подключиться? tonic, 'cause you want it, 'cause you've been longing for a taste of your legacy. Baby, it's heavenly. Welcome to the underground, where the love is free and the music's playing loud. Welcome to the underground, where the love is free and the music's playing too loud. Every night you'll come around, you won't wanna leave till the moonlight starts to fade out. Welcome to the underground, where the love is free and the music's playing too loud. Every night you'll come around, you won't wanna leave till the moonlight starts to fade out. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Так, ну што, зараз самае цяжкое ўсё гэта ўручную пазбіраць. Friends, it was nice to Потым ще ў прычэп пазакідваць, накарміць жывёлу, лішняе прадаць, паставіць. It breaks your heart. Паспеем за гадзіну працы рэальнага часу. Павінная паспяваць, мне падаецца. Што ў чацвер д'ябла? А не гэта, бляха, як і Сталкер? Альбо Сімс? Не, калі Сталкер не патрэбны, то я буду ТЛД ў такім выпадку, Long Dark. Ой, ёб твою мать. Што гэта ён робіць? Baby, pull me closer in the backseat of your Rover. А, ты паглядзі, паскуда якая, што ён робіць. Пайшоў прэч. Аленя кавалак. Ля які. Вырашыў пазбіраць тое, што ўжо сабрана. Ха. Ніхера сабе. О, бля, ты паглядзі на яго, ты паглядзі, што там будзе рабіць. Ага, перадумаў. Ачмурэць, вось гэта шаі тупое. I'm searching for some hope to pull us through, but honestly I don't know what to do. No, we're both caught up in the middle of this broken love, trying to piece it back together, but we're falling apart. I never told you, but I'm so damn scared of losing you. Oh, don't let go. Yeah, I know.
Просто падняў сабе гэты прычэп і едзе да самага канца. Ой, валацуга якая. А працаваць хто будзе? Сабака. Не, ну такими темпами мы не поспеем за гадзіну все собрать, продать и побудовать. Але все равно аби тебе сподобалося. Не, ось так ось. В таким випадку буду думати. Буду заховувати інтригу. Нема розницы на што глядзець. Але галоўнае, каб не Sims, так? Не, чаму ж? Я, дарэчы, ось калі гляжу, то бачу, што ты любіш гульні кшталту, вось як Ватафака любіць гуляць. Ой, той же ж Ark Raiders і так далей. Я тебе там сустракаю часто, в чатику. Або нечто такое сосиное з адценнем на шутер. Вось, адзінае, што я не хачу гуляць у Ark Raiders, простое, што я не разумею гэтай механікі, якая там нешта носіцца бясконца, лутаюцца, боже ж мой, там зрэдку нейкая там з'ява. Ці то ўсратая, ці то паспяховая, як пойдзе. Калі б не Ватафака з стрыміў, то было б ну зусім сумна, а так хаця б нейкая. Ну і ездзім мы за гэтым ёлупам, які, бляха, шляецца, потому што ўжо было зроблена раней. Да. Giant Software нават не хацелі, мабыць, зрабіць нармалёвую гульню. Нешта яно як было лайном, у сэнсе таго, як працуе штучны інтэлект у ёй, так і засталося. Так, ну калі ён будзе вось так ездзіць, мы яго наздагонім. Нам прыйдзецца ўсё ж такі ўзяць прычэп. Вось, і пазбіраць тое, што мы вось нацякуем, таму што вось гэта трэба, каб ён ўсё ж такі пазбіраў волкі на пачатку. Балацянніку падабаецца, калі лупашыць. Ну, так, асабліва, калі атрымліваецца яшчэ. Вось, мне падаецца, гэта важна, каб атрымлівалася ў яго, а не проста я бачу. Так, і там, падаецца, унізе яшчэ была на адзін раз прайсці. А тут атрымліваецца, што ён, шаіха, убачыўшы сена, вось тут на гэтай лейцы, ён не адрознівае яе ад валкаванага ці раскінанага проста. Хаця, з іншага боку, якім чынам яно малюе гульня
што яно ў валку. Пакуль што не зразумела. То бок у базе дадзеных то павінна быць захоўванне, што яно ў валку. Якая лепш згушчонка. Так, пытанне, на які не маецца адказ увогуле нідзе. Рагачоўская ці Глыбоцкая? The cycle repeated as explosions broke in the sky. All that I needed was the one thing I couldn't find, and you were there. А з дрэвамі стала лепш, правда? Прыгажэй выглядае тэрыторыя, калі дрэвы маюцца. Ось там трэба пасадзіць дрэва каля гэтага зернасховішча. Ён самотна стаіць так сабе. А, ўсё, гэта апошні шэраг. Мы акурат за ім яго падбяром, а потым сядзем за прычэп. А з іншага боку, а навошта нам? А, ён паўзе сабе, а мы пазбіраем тое, што ўжо тут накідана. Давай. Ёсць Рагачоўская? І Глыбоцкая ёсць, чакай. Ці ты кажаш, што ты аддаеш перавагу Рагачоўскай? Зараз гэтае пазбіраем. Вось, і мне падаецца, гэтага хопіць, каб накарміць нашу жывёл. Хаця, я памятаю, колькі там патрабавалася сена для кароў. Пабеглі. Гэта адказ на пытанне. Няма гэтага адказу, таму што Глыбоцкая такая самая, мне падаецца. Ось я памятаю апошні раз, калі набываў сабе згушчонку, то абсалютна дакладна і трапна можна было адрозніць беларускую ад расейскай. Вось гэта 100%. А вось Рагачоўскую альбо Глыбоцкую, мне падаецца, немагчыма. І мне вельмі, напрыклад, не спадабалася, калі малочныя гэтыя камбінаты беларускія тыпу Крынка. Яны сталі рабіць той самы фармат упакоўкі, як у расейцаў. Ну гэта проста фу, мерзоцце. Ну каб быў срач, трэба адказаць, што Глыбоцкая лепш. Але ж Лёха, я ведаеш, ён такі, ён скажа, чым. Вось ён зараз спрабаваў зачапіць мяне за Сімсаў. Чым мне Сімсы падабаліся ў свой час? Трэба ж патлумачыць, а як я патлумачу, што Глыбоцкая лепш? Не патлумачу. Там два. Аўталол не ставіў? Не ставіў. Не ставіў. Мне не цяжка вось так пахадзіць, папыркацца. Тым больш, што тут ёсць гэтыя. Як яго? Прычэп з лоудзінгам гэтым. Ён такі бела-чырвоны, падаецца. Як разбагацею набуду сабе, а так? Пакуль што як ёсць.
I'm a real big baller cause I made $1 million and I spent it on girls and shoes. But you don't wanna be high like me, never really knowing why like me. You don't ever wanna step up that roller coaster and me all alone. You don't wanna ride the bus like this, never knowing who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know our sad songs, sad songs. Ну, я там живу. Я пам'ятаю. Ти казав вже. Так як пам'ятаю, для круглих. Ні, і для таких так само є. Може, правда, у 25-й нечто змінили, а у 22-й я докладно пам'ятаю, що було і для круглих типов, і для простокутних так само. І поїхали далі. Never really knowing why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. You don't wanna ride the bus like this, never knowing who to trust like this. You don't Треба буде, до речі, трактор помити. stuck up on that stage singing. Oh, I know. Я, до речі, у Рогачеві ніколи не був. Може бути, я хлушу, бо я шмат де побував, в яких городах, і Рогачов потенційно мусив бути тим городом, який я повинен був відвідати. Але ось я не пам'ятаю, як я там був. Ось таких з маленьких городов мені чомусь згадується Вілейка, по-перше. Вельми цікаве таке містечко, ну просто не ведаю, ніяк забудови своєю, центром своїм, яким дороги сплетені. Яно у душу запало. Я там був двойчы у житті, насамрэч, не так уже і шмат, але ось пам'ятаю дасюль. Усі гэтыя скрыжаванні вельмі цікавыя. Як там все арганізавана і якая там забудова старая, просто, ну... Адразу бачна, што гістарычнае мястэчка. І яшчэ мне вельмі спадабалася, гэта было ў той час, калі я ездзіў да... Ой, у Брэсцкую вобласць, боже, там прадпрыемства было у Шаліка. Дарэчы, вельмі добрага Шаліка. Я вельмі спадзяюся, што яго бізнес таксама ідзе, як і ішоў, але вось праз гэтую ўсю лухту, якая адбылася за апошнія 6 год, зусім не ўпэўнены. Ён быў фермерам. Вось, і прадпрыемства ў яго было велічэзнае. Там просто сотні гектараў. Вось. І ён там асабіста для сябе ўжо замаўляў нават з Нідерландаў абсталявання для дэзінфекцыі. То бок яны рабілі яму не вось проста нейкі шараговую прыладу прадавалі, а рабілі выключна пад яго патрабаванні. Кастам, натуральны кастам. І гэта мяне настолькі ўразіла, што проста пачмыряць. І вось я праязджаў праз мястэчка, маленечкае мястэчка, філіял... Так, усё. Ось халера, так. Ну добра, давай мы гэтае заберам. Выбачаюся, кароўкі. Бо ў мяне 4 гэтых аўчарні. Трэба туды гэта ўсё завесці. Вось. Ай... Як яго, Савушкін прадукт, філіял там быў, маленечкі заводзік такі, але я памятаю, як я заляцеў туды, павітацца, папытацца проста, як яны, што яны жывуць, таму што мы з Савушкіным прадуктам працавалі, і па сутнасці ім нічога не патрабавалася, ні нам ад іх, ні ім ад нас. Вось, але тым не менш, проста я працу гэтую сваю любіў праз тое, што можна было пазнаёміцца з людзьмі, якія мелі дачыненне да гэтай вось сферы. Ага, слухайце, у нас тут цюкі шыё. Ага. Так. То бок я цюк скіну сюды.
1 і 2 туди, да карова. Ой, і там така смішна назва у мястэчка, халера. Вось выскачала з галавы. Вось іншы момант узгадаецца, а зараз штосьці ось да галавы не ўлятае. Халера. Гэтая дэмінцыя давядзе. Так. Бог себе зберог. Не. Ви страшні люди з дідом Максимом. Це правда. Ну, любім потупіць у такі гульні, ну што ты зробіш? Ну, яны ж сапраўды вельмі заспакаяльныя, вельмі дапамагаюць прывесці унутраны свой свет да ладу. Так, усё, гэта мы адчапілі. Зараз пойдзем збіраць далей гэтыя цюкі ўсе, а гэтыя мы пакінем тут. Затое мы ведаем зараз, што нам трэба толькі сабраць усё, увесь гэты ураджай свой і прадаць яго. Так, ведаеце што? Вось пакуль тут будзем ляса з вами тачыць, я хачу паглядзець все ж такі. Вылецела з галавы гэтае мястэчка, ну хоць ты забі, не памятаю, як яно. А там яно так і завецца яшчэ прышпільна, і людзі там жывуць, ну вельмі прышпільныя, цікавыя. Так, адлятаем, поўдзень Беларусі, Запінска, так, Драгічын бачу, Столін бачу, вось. Лапаціна, Лосічы, вось не, штосьці ўжо тут блізка. Галера, так, паўднёвы гэты шлях. Талкова, так. Залессе, Кобран. Не, гэта ўжо не тое. Мне падаецца, гэта было бліжэй Піншчыны. Я памятаю, што там стаяў маленечкі камбінат малочны. Ляхавічы. Ляхавічы мая, во! Ляхавічы, вось што гэта было. Ачмурэнны горад. Курва, а якія людзі там добрыя былі, ёб твою маць. Можа, яны, вядома, так рэагавалі на чужынцаў з горадні. Але просто, як свайго сустрэлі, я адказваю вам просто, я нічога вам быў не зобавязаны. Я просто заехаў туды паразмаўляць, што да чаго, як іх справы, просто запытацца. А яны такія, а табе гэта, а табе сюды, а заходзь, пасядзімо, пабалтаем і гэтак далей. Было цудоўна. Ой, крацей. З катошкам таксама, ну. Так, тады трэба браць кнігу і чытаць. Якую кнігу? Што ты маеш на ўвазе? Ага, ты паехаў мне на сустрач ужо. Я зразумеў. Так, ведаеце, што я вось тут пачакаю, а потым перакіну на тое поле. Давай, едзь, валацуга. Ты тады яшчэ бухаў? Не, я ніколі не бухаў. Я адзінае, што ў школе паліў, а так, не, я ніколі не бухаў. Просто натуральна цёткі хацелі паразмаўляць, такія былі шчырыя, ну, карацей, прышпільныя.
Любую кнігу, калі ў башкі бардак, а не Сімс. Слухай, маеш рацыю, Лёха, сапраўды. Каб вось так перастаць губляць думкі і словы, вось і ўспаміны трэба больш чытаць, гэта праўда. Але вось бачыш, апошнім часам мне ўсё гэтае на паўзе праз ведзьмара ебучага. Таму што ні відэа не раблю рэгулярна абсалютна на YouTube. І не чытаю нічога ўвогуле. Хаця ў мяне вось стаіць 2 кнігі, якія я набыў. Яны проста чакаюць, пакуль з'явіцца гэты час вольны, які на кніжкі менавіта буду вытрачаць. Раней дык у год чытаў па 3-4 кніжкі вось такім чынам на выходных, на вольных гадзінах і так далей. Вось са снежня мінулага года, як узяўся за пераклад Ведзьмара, дык проста няма часу і ўсё. Дзеўкі. Не, дзевак, дарэчы, не было. Там былі ўсе замужнія, вось, і такія, ну, гадоў пад 45. 40-45 там было. 2 жанчыны такія. Вельмі прыязныя, вельмі прыемныя. Ведьмар у першую чаргу. Ну вось зараз бачыш такі прыярытэт, так. Без гэтага нікуды. А яшчэ былі, калі раптам каму цікава, такія рэчы, якія мястэчкі ўразілі пазітыўна. Гэта было Дятлава. У Дятлаве таксама прышпільна. Але я там часта бываў, насамрэч. Бо мы там з імі шмат працавалі. Ну вось, і Ваўкавыск, і Дятлава, гэта былі гарады, якія я наведваў. Ну, штомесяц гэта найменшае. Вось, таму можна не лічыць. Але там такія былі цёткі. Там цікава, што было, што іх кабінет такі невялічкі, метраў 20-30 квадратных, і там сядзела ажно 6 чалавек. Вось. Я там щось, пам'ятаю, заляцеў на хвіліну літаральна. Не тое, каб павітацца, а нешта там аддаць павінен быў ім. А яны такія на мяне тыпу: «Стапе, у нас тут новы сыр. Ён з нас нікому не падабаецца. А ты у нас чалавек тыпу левы, можа табе спадабаецца. Слухайце, яны зрабілі сыр вельмі падобны на пармезан». Я кажу: «Ебать бомба». А они такие: «Що, серьезно?» Я кажу: «Ну, так ён жа смярдзіць». Я говорю: «Так ён мусіць смярдзець». Але ж гэта, ну, шыкоўны сыр быў. А они такие: не смачно, не то я. Херовый сыр. Я говорю: не. Кажу: офигенский был сыр. Не ведаю, ці пускалі яны потім уже ў продаж. Вось, але на прилавках горадні я яго не бачыў, на жаль. Яны хацелі гуры-муры, можа быць, не ведаю. Checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa. I'm waking up, I feel it in my bones enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new Ось. age. Так што такія цікавыя часы былі, шмат цікавых людзей спаткаў і пазнаёміўся. У ложак, а ён сыр есць. Не, ложак на працы ніхто не прапанаваў ніколі. Але былі, скажем так, людзі, якія, ну, скажем так, выходзілі за межы гэтага вось працоўнага камунікацыі, назовем ўсё ж такі гэта так. То бок было зразумела, што калі б што, то яны былі б не супраць, гэта было бачна. Але я не пра гэтае зараз. Не, гэта Ляхавічы і Дятлава, гэта не пра гэтае было. Абсалютна.
Тільки я до 14 тепер. Ні, по своїм часі я до 13, у мене зараз 12 йде. Усе у мене як і було. Ось, тільки, мабуть, по білоруському часі це буде 14. Taking goofy videos and walking to the park. You would jump into my arms every time you heard a bark. Sundays went to church, on Monday watch the movie. Soon you'll be alone, sorry that you had to lose. I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. Пропонував, ти просто не зрозумів, що воїна Яка жудость. Ні, Льоха, такого не було. Я тобі так розповіду. У мене була одна така дівчина, давай так, не жанчина, все ж таки дівчина. Ми були з її одного зросту. Ось. Дик яна мяне троху так вось шакавала. Ось, калі такая кажа на мяне: слухай, у нас тут ёсць до заводу адносіцца басейн. Вось, ты, можа, хочаш, тыпу, аздаравіцца? Я такі ў сэнсе. Як бы прыехаў па працоўных пытаннях, якія плаўкі, ты што? Яна такая: дык там баня, ё. Ты як захочеш, то ти приходь, пойдем у баню. Я такий єбать просто. Ось гэта був подкат тлусты, разумееш? Што мяне вельмі здзівіла, але потым, вядома, у сваёй галаве гэта ўсё усталяваў. Яна-то была замужняя, яна казала пра гэта. Вось, я ж то невольны быў жанаты. І потым я так, ведаеш, да. Ось як часам у людзей проста ўсё гэта бывае, разумееш? А вось і Макс так і не згадзіўся на лазню, а я ненавіджу. Просто так кажу, што я гэтыя, бляха, працэдуры, лазні, бані просто не магу. Не пераношу. Я за ўсё жыццё, я, мабыць, разы 3-4 у лазню хадзіў, і не маё гэта, я і так і не зразумеў, навошта гэта людзі робяць з сабою. Так, що я не бачу того валацугі, яка повинна працювати на сусіднім полі. Де він подівся? А, во, з'явився там. У тим путі. Навошта ў лазню ходзяць? Так, я ось не разумею гэтага. Я ўвогуле не кайфую ад гэтага. Ну там же ж горача вельмі. І нешта, ну, мне ажно блага становіцца в этой лазні. А потым тыпу выходзіш там, ну, калі добра, калі ёсць дзе паплаваць яшчэ. Вось плаваць я разумею, плаваць я люблю. А вось парацца, ну, ёпта мать, абсалютна не разумею. Калі ты пра іншыя рэчы, якія робяцца ў лазні, то не, да гэтага пытання няма, я да самой працэдуры непасрэднай. Дзеку пачыставаць, кажа. Чакры пачысціць. Якая жудасць. Да і можа іх не трэба гэтае брудзіць, каб потым не трэба было чысціць. Хто его?
Камусьці даспадобы, камусьці не. Ну я ведаю, так, я ведаю. Я просто да тых для сябе я гэта тлумачу, што мабыць гэта просто не маё, вось і ўсё. Таму мне не падабаецца. Адчуванні не тыя, разумееце? Все па-іншаму. Так, калі не здзеквацца над сабой і не сядзець пры 110, то нарм. Вось кажучы, ж ёсць гэтая лазня турэцкая, хамам ці неяк так завецца, там не такая высокая тэмпература. Ну, можа быць, можа быць. Але перадусім, калі можна добра размаўляць, седзячы ў добрай рэстарацыі, альбо, што мне больш падабаецца, на добрым шпацыры, вось, па нейкіх, не ведаю, мясцінах тыпу «Чаму б не горы?». Вось, калі ты ідзеш у паход пешкі па гарах, мне падаецца, там і размова лепш, і пабачыш лепш, паглядзіш больш, і ўсё такое. Вось. А ў лазні сядзець проста дзеля таго, каб паразмаўляць з кімсьці, правесці, прабавіць час, ну, такое. Такое. Хамам самае то, кажаш. Я кажу, хутчэй за ўсё для мяне гэта будзе залежаць ад кампаніі. Каб яно мне пайшло, той самы хамам, мы кажам зараз, вось, і каб мне там спадабалася, мне хутчэй за ўсё патрэбная кампанія, з якой было паразмаўляць, парагатаць і гэтак далей. Вось гэта так. Тады, мабыць, я скажу, хамам быў лепш. Вось. Таму што ён проста не перашкодзіць сваёй неверагоднай тэмпературай размове добрай. Хамам? Што, Лёха, не так з хамамам табе? Каб расслабіцца? Каб расслабіцца. Ну, можа, камусьці яно дапамагае неяк, так, я не ведаю, я за ўсё жыццё звычайна так не напружваюся, каб мне патрэбна было нейкае месца адпачыць. Так, ну бляха, ўжо палова першай. А мы ўсё ж бадзяемся тут яшчэ. Не хочацца гэтую справу пакідаць на наступны стрым. Хочацца ўсё ж такі дабіць. Мабыць, мы сёння пасядзім падаўжэй крыху. За першую гадзіну. Сёння можам так сабе дазволіць такое. Таму завершым працу, прадамо ўвесь ураджай гэты лішні. Вось, таму што жывёла накормленая. Наступны ў нас ураджай гэта ліпень, то бок ён будзе ў верасні. Ну, выдатна. Вераснёўскі таксама мы збяром, ды і накормім жывёлу сваю яшчэ раз. Да вясны ўжо. Хутчэй за ўсё вераснёўскі ураджай прадаваць не будзем. Так, косці трошки пагрэць, лупіць венікам пасрацца, як шалю. Не пакідай проста ўдалі, не. Не буду. Моя гаспадарка, бачыш, якая прыгожая. Глядзі, колькі ўсяго. Прадзільні 2 штукі, аўчарня 4 штукі. Кравецкая майстэрня штука. Ось у нас ще цяпліцы ёсць, і грыбныя, і такія, і каровы. І ўсё у нас яшчэ наперадзе будзе, хутчэй за ўсё, і дрэваапрацоўка, вядома, гэта будзе. І зараз я падумаю яшчэ, што я хацеў, апроч усё. Ну, іншая мапа, во.
Бо там ёсць рыс, там ёсць яшчэ некаторыя такія культуры цікавыя, ўсё гэта. Я б пакаштаваў бы, паглядзеў бы, як да чаго і што. С'єбарнбіте. Малайчина. Садомаза. Так, бо ёсць такі аматар 3 гадзіны лупіць адзін аднаго. Не, я... Гучыць па-гейскі. Я гэтага не разумею ўвогуле, я да гэтых фізічных уздзеянняў. Ну просто, ну. Такое собі, такое. Ну я ж не кажу лупіць адзін у аднаго, я не кажу. Я такога не кажу. Так што не па-гейскі. Як скажаш. Я даже на гэты конт, Фэй, мне вельмі падабаецца сцэнка, якую распавядаў неяк Слава Камісаренка, як ён у лазню хадзіў. Ён там з сябрамі. Вось, казаў, што іх там хтось венікам смажыў і гэтак далей. Дзе моя талерантнасць, еўрапеец? Я талерантны. Я вельмі талерантны да гэтага стаўлюся, але мяне не чапайце. Вось, дык гэта, ён там распавядаў, як ён там у ваду скочыў у басейн, і яго гэты, як ён, лазнік, ці як яго зваць, хто займаецца гэтай лазні, на руках сваіх качаў. Калі раптам не ведаў, не чуў пра гэты маналог, то паглядзі. Падаецца, ён завецца гары сарай, гары хата, нешта так. Нешта чуў такое. Ух, якое абсталяванне ў нас ужо брудная жудасць. Так. Гарыць сарай, гары і срака. Не, ну гэта пра танкі, мне падаецца. Шкада, што олдскула няма, каб ён распавёў, як там танкі пажываюць. Слухайце, а у мяне паліва не шмат. Ой, трэба ж ехаць паліва запраўляць у гэты... у трактар. Цікава, нам не хопіць, правда ж? Нешта замала. Трэба з'ездзіць все ж таки зараз. Даедзем гэты радочак, паедзем на паліўную станцыю. Все, отлучайся, поехали. Воу-воу-воу. Бачили гэта?
Так, а дзе ж гэты... Паліўная станцыя, яна ж не тут. Памятаю, што недзе каля дарогі, вось на скрыжаванні бліжэй. Вось там блакітнае бачу. Ну, заправляемся. I got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But today I drove through the suburbs, crying 'cause you weren't around. 700 євроків. Що, воно подорожало паліво, це що? Це ж було 400 завсюди. Це 500, а тут 700. Guess you didn't mean what you wrote in that song about me. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street. Lights, stop signs, I still see your face in the white cars from my yard. You drove past the places we used to. Що смішно? Що паліво подорожало. До речі, Льоха, а колькі паліва коштує зараз у Білорусі? А то нешта я там бачу, що Білсат паніку ніяку піднімає. Яны хоць не марна, я падымаюсь, там сапраўды ўсё кепска па коштах ці. Просто як заўсёды перагінаюць. А хулі Трамп паліва у того? Ну, у Трампа паліва ёсць, гэта правда. Гэта як наш вусаты, які ў Макдональдс ніколі не хадзіў. Дык той нават і не ведае, што такое паліва, як яго запраўляюць. Я ўпэўнены. Ебать, а як гэта я прагледзеў? Ля, які бычара. А вы калі выраслі? А, гэта карова, гэта не бык. І гэта карова. Чакай, я быком набываў, мне падаецца. А у мяне тут карова. Так, вибачаюся. Паліва падаражала ажно на 3 копейкі, усрацца можна, Белсат як заўсёды. Не, бляха, гэтае ЗМІ... Гэта, вядома, ну такое сабе, курва. Так цяжка знайсці нармалёвае, трэба заўсёды глядзець некалькі. Бо недзе там, як ведаеце, як у гэтай, як у вёсцы. Раней казалі, што ў адным куце перданеш, а ў іншым скажаш, што абасраўся. Вось і з гэтымі СМІ тое самае. Падаражала на 3 копейчыны, блядь. Падаражэнне году. Ну, было, калі на 1 копейку кожны месяц даражала. Так. Ну, зразумела. Просто, ну, каб ты разумеў, што такое падаражэнне ў Польшчы, калі нафта пайшла ўверх. Я заправляўся за 5,65 злотых. У рублях это приблизно 4 рублі. Вось, за літр. І калі яно пайшло ўверх, я ўжо двойчы заправляўся. І вось апошні раз я заправляўся за 8,41, падаецца. Уяві сабе, 8,41. Мне приблизно 6,5-7 рублёў. Ага. Ось і я такі, ого.
А ў гэты самы час, вось, дарэчы, на выходных, у суботу, падаецца, я глядзеў Белсат. Навіны гэтыя, ўсё такое, яны такія, паліва падаражало ў Беларусі. Што ж будзе дыктатар зараз рабіць? Я такі, блях, ну няўжо ж яно так падаражэла? Мо на ровары лепш? Не, не магу, трэба ж малога вазіць у школу. Please take me to places that nobody, you got me hooked up on the feeling. О, усё, слухайце, завершыў Шаіха. Добра. Мы зараз усё запакуем, ды будзем прыбірацца. Яны, ведаеце, белсатаўцу вельмі нагадваюць гэтага нехта. Я яго таксама не сачу за ім, таму што ён таксама у тайтле змесціць нейкую лухту, потым дзякуючы ж таму, што глуздам не паехаўшы, мабыць, то ён навіны робіць добрыя, але вось гэтыя тайтлы, што хутка там ядравая вайна ці нешта падобна, ведаеце, я проста не цярплю такія навіны. Проста блакую каналы, калі яны такое пішуць. На раму пасадзіў перад, не. Тут нават не столькі пра раму, гэта ж забаронена. У Польшчы выкарыстоўваюцца дзіцячыя крэслы. Вось, але малы ўжо не такі малы, яму 8 гадоў. Таму такіх няма крэселак. Разумееш, ўжо не пасадзіць. Ужо і вага перавышае ўсе нормы. Ён мусіць сам ездзіць на ровары, але ж не можа. Таму як ён, нічога не паробіш. Everybody knows my price now. My hunger's always made a price. Maybe that's the price you pay for the money and fame at an early age. And everybody Так, 4 полосочки, добра. Вось гэта, мабыць, найгоршае, што ёсць зараз у гэтай гульні. Найгоршае, што прыйдзецца вось так некаторыя працы выконваць уласнаруч, вось, не займаючыся развіццём эканамічным нейкім такім, ведаеце, будаўніцтвам ці штосьці падобнае. Таму што гэты збіранне сена, яшчэ вось валкавацель можа быць на шаі зачэплены, але ж цюкаванне ўжо не. Ну і, адпаведна, збор цюкоў з поля таксама немагчыма зрабіць аўтаматычна. Прыходзіцца вытрачаць на гэты час, но ці гэта праблема? Такое, што хутчэй не. Асаблівасці геймдызайну, геймплею. Так, ну і што ты ад'ехаць ужо не змог далей, каб я змог сабе спакойна пасабраць гэта ўсё. Ай, шаі. Усё, крыці, я скончыў працу, кінуў трактор і пайшоў. Гаўняк. Працаўнік году. I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. Ох, які краявід прыгожанькі, га? Як мне ён падабаецца. Адзінае, што бракуе, гэта вось расліннасці крыху, вось там. Зараз прыгожа, і тут стала прыгажэй, але ж паміж двумя гэтымі палямі нешта бракуе ўсё роўна, штосьці. Хоць нейкую галінку ўтыхнуць. Хоць нейкі хмыз.
safe and sound. We're safe and sound. Тихо, потроху тягнемся. Ну, утюков шмат. Мне падаецца, нам прыйдзецца, дарэчы, двойчы ездзіць. Таму што на гэты прычэп свае колькі. У 4 шэрагі клаў утюкі. І гэта, мне падаецца, ўжо быў такі край-крайні. Ты бачыш сябе такім вось калгаснікам у будучыні? Слухай, не, насамрэч зусім не. Таму што калгас ён для маладых хутчэй. Я б так сказаў, каб займацца гэтай справай, не трэба быць зусім не трэба быць старым, таму што вымагае надта вялікіх высілкаў. А калі ты стары, то здароўя ў цябе ні халеры няма. Тым больш з маімі асаблівасцямі як жыцця, дык і гэтага здароўя, хутчэй за ўсё не. Я б сказаў, нават дакладна не. Я на іншае арыентуюся. Я зараз актыўна працую над тым, каб мець... Паехалі, што такое? Каб мець прыбытак сталы, таму што ёсць свае асаблівасці пасля эміграцыі. Вось. Звязаныя вось менавіта са старым жыццём, таму што ўсё выглядае так, што трэба яго уладкоўваць тут, у Польшчы, а не спадзявацца на тое, што ты павернешся ў Беларусь новую, дзе ўсё будзе добра. Вось, і ўсе гэтыя пытанні вырашацца самі сабою. Маецца на ўвазе пенсію і ўсё такое. Таму задачкі трэба гэтыя вырашаць. Вось. Я пра гэта і казаў, дарэчы, неяк на струме, што неяк трэба прыдумляць сабе, можа не ў гэтым годзе, можа ў наступным, ці на працягу бліжэйшых 5 год, давай так казаць, трэба прыдумляць сабе занятак, які будзе забяспечваць сабе ў сталым узросце. Тыпу кампанію нейкую сваю арганізоўваць, нешта падобнае. Але трэба вырашыцца, трэба нешта думаць, бо інакш чакае бедная старасць. Так, працаваць заўсёды старым. Не згодны. У мяне быў перыяд, калі я адчуваў вельмі вялікую, так бы мовіць, прагу да працы, да кар'еры і так далей. Таму не заўсёды старым. Трэба толькі проста, ведаеш, Лёха, знайсці па душы занятак сабе, вось. Каб было ўсё добра і з сумленнем, і з аддачай, і з справаю, і, як гэта завецца, з мэтамі, якія ты выконваеш падчас гэтай працы. Вось, таму што калі раптам так няма згоды, то вядома, што рана ці позна ты скажаш, я гэтае ўсё ў гарло проста. Пайшло яно па ветры. Так, а гэты не? А гэты, што ты маеш на ўвазе гэты? Чакай, вось тут стары, а за спадніцай бегаць так малады. Дык я ж табе тлумачу, ты не зразумеў, чаму яно так адбываецца. Я ж табе памятаеш не так даўно, то бок, мабыць, на мінулым ці на пазамінулым тыдні, калі ты казаў, што вось ты побегаць за спадніцамі і гэтак далей. А я табе тлумачу, што кожная жанчына, калі апранаецца кудысьці выходзіць, і яна выглядае прывабліва, то ёй трэба пра гэтае неяк сказаць, разумееш? Ты мусіш пра гэта ёй неяк сказаць, таму што, па-першае,
Я не бачу ў гэтым нічога кепскага. Вядома, ты не можаш падысці да сраку цап, а ты яе не ведаеш нават. Не пра гэта размова. Трэба весці сябе адэкватна, але пры гэтым неяк падкрэсліць тое, што яна выглядае добра. Таму што яна не толькі для сябе гэта робіць, яна робіць гэта для ўсіх астатніх, каб атрымаць падтрымку, каб нешта важыць у гэтым грамадстве. Яна ж для гэтага ўсё робіць. Як кажуць у савецкія, заказалі ў савецкія часы, памятаеш, такая прымоўка была, што добрае слово і кату прыемнае, так, кату, кошкі, коткі, карацей, прыемнае. Вось і тут тое самае. Калі добрая спадніца, дык адзнач, чаму не? Оп, гатова. Так, паднялі. Выгрузілі. Раз, два. Як заўсёды, два цюкі выкінулі. Ці высралі, каму як заўгодна. Паехалі мыцца. Зараз мы гэты прычэп памыем сабе. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before Так, жонка моя ёбнутая да працы. fighting for will be Вось яна, што то бок яна упорваецца. Зразумела. if love is what you Не, я у сэнсе не таму, што аддаваць сабе абсалютна ўсё на працу. Я не пра гэтае. Я пра тое, каб рабіць яе якасна, каб... Як табе патлумачыць? То бок, калі, я лічу, калі ты на працу вытрачаеш пастаянна больш за 8 гадзін, гэта кепска. Вось так я лічу. Так не мусіць... Придурак, адчапіся, ты што? gotta sin. Don't mean I'm not a believer. Валера. Вычварэнец. Гэта... Я лічу гэта кепскім. Не ў гэтым справа, а ў тым, каб рабіць яе эфектыўнай, хутчэй за ўсё, вось так в маіх вачах гэта вучыць. І выглядае. Калі яна максімальна эфектыўная, калі ты робіш за 8 гадзін усё больш і больш, вось, мабыць, вось у гэтым сэнсе я боруся. Так, чакай. Вось наш прычэп. А не ў тым, каб проста сядзець на працы па 10-12 гадзін, як некаторыя. Не, гэта не маё. Лазні, сракі ды спадніцы. Фэй, так. Фэй, ты як гэта, слухай, як шаіха, якая робіць пасля мітынгаў такі кароткі самары, ведаеш, такі кароткі змест размовы сённяшняй. І Фэй такі. Лазні, сракі ды спадніцы. Трэба будзе потом пераназваць стрым так. Каб на ютубе людзі заходзілі паглядзець. А ось би тата не дарма зайшоў. Гэта глядзячы на тое, што шукаеш.
Так. Прицелились, потрапили. Слухайте, я уже амаль поле собрал. У нас неяк мало. Няўжо у гульні зрабілі механіку губляння ураджаю, калі раптам ты яго спрабуеш стакнуць? Вось гэта цікава было. Паладзін, вітанкі. You just want attention. You don't want my heart. Подобається. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down. Так. Бачите, у нас тут 5 тюков засталося, і у нас нават нема другого шэрагу. І гэта, я лічу, у нас мала чым адрозніваецца ад таго, што было, калі мы збіралі ўраджай з аднаго ўраджаю. Ну, з аднаго сезона, таму што ў год у нас 3 пакосы. Мне падаецца, я праебаўся. Трэба, вядома, зараз сабраць усё. Стопе! Я ж частку ўраджая скарміў. Усё. Я забіраю свае словы. Гэта я дурань. Ну, гэта не навіна, гэта так, канстатацыя факта. Так, Сора зачыняюць. Там не зачыняюць паладзін Сора. Яе проста перакідваюць на магутнасці чата GPT. Бягучага, які даступны людзям. Сора будзе працаваць. Там зноўку робяць нейкую рэвалюцыю, карацей, усё можа моцна змяніцца. Вось. Не так, каб да таго стану, што гэта будзе розніца, якая была, калі з'явілася Шаі, мне падаецца, ўсё роўна, але з практычнага пункту гледжання, вось выкарыстання гэта для кодзінгу і гэтак далей, моцна памяняюцца умовы. Прынамсі, ёсць нейкія нагоды для гэтага. Можа стацца. Не гарантавана, як заўсёды. Паглядзім, як яна стане ўсё ж такі на практыцы, але будзе бачна. Так, чакайце, панакідвалі. Зараз паузу возьму. Так. Тут, кажа, цэны вам пачалі падаць. Не. Нават не разлічвай. Яны зараз, калі ўпадуць, то зноўку пойдуць расці. На канал УТГ звычайна не брэша. Ну да. Выбачаюся. Я пра гэта не... Калі ты гэта так. Зараз глядзіце з таго, што я вось апошняга ўчапіў падчас нашых працоўных размоў пра гэта тое, што, па-першае, будуць змяняць гэта магутнасць Шаіх. Калі хто думаў, што іх магутнасць дасягнула ліміту, то не. Зараз яны аптымізуюць усе алгарытмы, якія працуюць на боку гэтых мадэляў, і такім чынам, каб яны рабілі лепш сваю працу. І гледзячы на, як гэта завецца, вынік не фінальны, а вось прамежкавы, у іх атрымліваецца. То бок якасць расце прадукту, але пры гэтым пры ўсім вырасце кошт. І кошт вырасце моцна. Пакуль што ёсць, скажем так, вельмі ненадзейная навіна, але падпіска на топавую мадэль
у гэтым годзе ўжо, якая будзе рабіць кодзінг вельмі якасна, яна можа падвысіцца ажно да $2000 на год. Вось, але пры гэтым пры ўсім яна будзе рабіць шмат працы. Так што кампаніі, якія займаюцца працаю з, вось як мы, айцішнікі, да? Вось, хутчэй за ўсё яны перайдуць на яе, а не будуць наймаць кагосьці. Такое вось жыццё. А твоя кампанія, якой контракт з OpenAI на копі, яны ж там таксама разрываюць, сабраліся? OpenAI і копі, яны ж там таксама нешта разрываць сабраліся. Я ўпэўнены, што магчымы канкурэнтна-бягучы момант з OpenAI гэта толькі Google з Gemini. І гэта, хутчэй за ўсё, адбудзецца толькі праз гэтую канкурэнцыю. Таму што апошнім часам Gemini... Што? Апошнім часам Gemini моцна пайшла ўверх. Так, можа мне паехаць скінуць гэта, а потым вяртацца сюды? Мабыць, я так і зраблю. Бо ўсё роўна 4-й шэраг нам не трэба. 5-м нам дакладна не трэба цягнуць. Так, сена. Дзе сена? Салат, вось сена. Ой! Панізу рынка. Та ты шо? Панізу рынка прадаваць за 150. Ага, і нам будаваць трэба. Ой, курва. Так, фермерскі рынок, поехали. Вось, каб нам не былі патрэбныя зараз грошы, я б не паехаў па такім кошце прадаваць гэта ўсё. Так, трэба паглядзець. Яшчэ адзін дзед зайшоў, Ральфа сёння адпачывае? Ой, слухай, палыдзін, я не ведаю, не ўжо адпачывае. Я не ведаў пра гэта, мне падавалася, што ён мусіў стрымець. Так, так, руды стары пачынае стрым, што рабіць. Так. Та што ты чапляешся за гэтыя бардзюры? Едь спакойна. Так, сюды. Глянуў, Disney контракт меў з OpenAI на 1 мільярд, і некалькі дзён былі навіны, што разрываюць яго. Ну вось я ж кажу, што можа быць Google падлезе, але гэта адзіная прычына можа быць, таму што у OpenAI ёсць вялікі хіп, у іх няма дадзеных, на якіх навучаць сваю мадэль. Яны мусяць яе купляць, гэтыя дадзеныя, альбо збіраць. Вось, менавіта праз гэта яны намагаліся зараз будаваць дата-цэнтр, як магаш больш, каб назбіраць гэтых дадзеных. Вось, а так яны ж купляюць іх у Гугла. У той самы час я Google алгарытмы свае падправіў з Gemini, і няблага так яно стала працаваць, таму што іх не абсяжны гэты доступ да дадзеных. Яны спакойна ўсё гэта робяць. Так, гэта прадалі. Оп. 30 000. Добра. Зараз мы яшчэ заробім 20 прыблізна. Ай! Усё ж такі праўда. Паглядзім, што тут і піздзіць з Reddit'у. Ну, калі спасылка на Reddit, то не раю карыстацца такімі спасылкамі. Лепш карыстайцеся аналітыкай. У любым выпадку будзе вельмі кепска ўсё ж такі дызайнерам і аніматарам усялякім зараз
Асабліва, калі выйдзе вось улетку гэта. Ці напрыканцы весны, дарэчы, можа выйсці новая мадэль, пра якую я зараз вам казаў, што 2000 збіраюцца зрабіць для яе. Бо яна будзе здольная лепшую анімацыю рабіць. Так што не вельмі добрыя часы надыходзяць для дызайнераў. Вось і аніматараў. A mother, tell your children not to do Так, давай вниз. Ось так. spend your lives in sin and misery and the Вау, забыл. now the only thing you can blame Давай, тебе я заберу так само. is a suitcase and trunk. And the only thought he's satisfied is when he's on the drunk. Поехали. Так, ну тогда чекаем рейд. Зараз усё продадим. Ось, і пойдем у рейд. А може ще зробимо все ж таки завод собі гэты. Гною перапрацоўчым. Потому что мы что сегодня? Мы сегодня только и урожаем займаліся. Чтобы нешта як скончыць. Нечым таким вехавым, величезным. Made of this, who am I to disagree? I travel the world in 7 seas. Everybody looking for something. Some of them want to use you. Some of them wanna get used by you. Some of them wanna abuse you. Так, пошукаць мод на аўдапагрузку. Мне ўжо Алекс раіў, але гэта, як табе сказаць, мне так падабаецца. Пакуль не стаміўся яшчэ грузіць сам, таму і займаюся гэтым. Сын там чакае, ён калаза, яму трэба рухацца, не, сын сёння дома. Таму я і кажу, што можам сабе дазволіць пасядзець. Hold your head up, keep your head up, hold your head up, keep your head up, Сын сёння шчаслівы, ён у школу не пайшоў. hold your head up. Я што ён апошнім часам так часта не хоча хадзіць. І што, школа опять? Не хочу, не пойду. Some of them want to be abused. Лайдак. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I travel the world in 7 Так, а ты не супраць? А сёння я ж не, калі ён кажа, што ён просто не хоча, ён ходзіць у школу. Сёння было не пра гэта, сёння у мяне просто да стрыма было ажно 4 званкі і таму быў вымушаны адмяніць увогуле паездку. Жонка нават паехала на працу на аўтобусе. Таму што яны просто адзін за адным кожныя паўгадзіны былі. Ну там 2 было гадзінавых, вось, а потым 2 яшчэ праз паўгадзіны. Кожен, таму ніяк не было магчымасці змяніць гэта.
І ўсё, і атрымалася, што ён сёння не пайшоў праз маю працу на школу сваю. Дык а далёка ехаць, і ён яшчэ малы, каб яго адпускаць. Ён ніколі не будзе хадзіць сам у школу, ён будзе заўсёды са мной. Просто мы неяк на стрымах не абмяркоўвалі гэта, а ВРВ вось ведае, таму што мы неяк з ім асабіста размаўлялі, дык ён запытаўся. У яго інваліднасць, у майго малодшага. Ён ходзіць у спецыяльную школу. Вось, і таму я яго важу кожнага разу і забіраю таму. І так будзе да канца самага. Блять! Твою мать! Ледь не усрался. Выбудовував. Потім ледь не перекулив, курва п'яна. Що ти робиш? Валера, на наймі то ще скаржуся тут, а сам. Фіга ти моцний. Так, зразумеў так. Ну гэта ж моц стаіць на сілу. А раз гэта што раз? Single day goes by without me calling on your phone. Што за расізм там у чаце? It's hard to realize that things will never be the same. Too many thoughts to exercise, and I got nobody to blame. Your wisdom in my mind, memories of us when you used to find me so dangerous. You told me it's fine, I'm serious. We got all our time, so no need to rush. Wisdom in my mind, memories of us when you used to find me so dangerous. Так, усё, апошняе. Глядзіце, зараз будзе прыблізна 20 тысячаў за гэтае. Так, у нас будзе 480 з капеечнай нейкай. Sometimes I wait for the sunrise, and it feels like you're next to Так, давай гэтае, прадавайся. Во. I know you're not bad. Добра, 490 нават. Цудоўна. Паехалі на баску, зараз сабе пабудуем біягазавы завод. І яшчэ нам трэба будзе тэхніка, каб гной перавозіць каўшон. Альбо мы яе вынаймем зараз, хутчэй за ўсё прыйдзецца вынаймоўваць на гэты адзін раз. Вось. А так трэба мець на ўвазе, паглядзець, колькі яна каштуе, каб набыць сабе для гэткай працы, хай сабе яна будзе разовая, непастаянная, але прыдасца, можа мы сабе свіней пабудуем яшчэ. Будем гадаваць свінню, парсучкоў ружовенькіх. Так, усё, приехали. Так, стопе, помыться. Я амаль забыл. Free to be myself, free to need Добре попрацавалі, зараз треба добре помыться. Так, не маю питання. Лёха, тебе цяжка зразумець часам, ведаеш? А што калі Ралев заманіць за падазроўную актыўнасць чата напрыканцы апошняй трансляцыі? А ну, падзяліся, што гэта было? Што вы там нарабілі ўжо Ралефу такое ў чаце? Так, біягазавы, усё. Давай сюды. Блядь, які. Боже, які ён мерзотны і здаровы. Твою мать.
Так, не, ну на гэтым будаваць яго поле я не хачу. Гледзячы на тое, што ён падыходзіць. Бачыце, ён падыходзіць сюды, але не хочацца будаваць яго тут проста, што тут поле. Так, чакай, куды ж цябе засунуць? Ты чым такі вялікі-то? Валера, ясная. Не, ну вы бачыце гэтае, вы бачыце? Я не хачу. Не, я не хачу, ён не падыходзіць мне пакуль што. Чакай. Сюды давай, каровы, дзе мае бо каровы? Колькі гною? Ну у нас жыжа ёсць, жыжу мы яшчэ можа папрадаем, гэта паможа патрымацца. Але ж у нас уже 100 тонн гэтага гною ўсяго. Так, калі ўсе пісалі каманды па чаце. Каманда, ён там кубік нейкі, падаецца, штось такое рабіў. Дарэчы, сёння была галівудская жывёла. Я не ведаю, што такое галівудская жывёла. Так ён прыкруціў свайму боту нейкую каманду з пасхалкай. Людзі пачалі гадаць, што за каманда. Ага, ось яна, што вось чаму там усялякія гэтыя посцілі топы, бананы і ўсё такое. Збоку гэта выглядала як спам-атака, калі ўсе пісалі каманду чату. Не, Паладзін, калі ўжо так, ты з гэтых водку гледжання, калі гэта быў бы спам, то Twitch не баніў бы. Не, там у Twitcha па-іншаму працуе. Слухайце, а куды ж запхнуць завод? Я жыжу разумею яшчэ як адвесці. У нас бочка ёсць для жыжа. Ну, для гною маецца на ўвазе, вядома. Для гною, але ж цвёрдую кудысьці трэба весці. Ай-вай. Што гэта за блім-блім такое ў мяне тут? Гэта што? Хтосьці гуляецца, я так. Так. Ну, зараз вы гэтае плем будзеце чуць доўга, таму што распрацоўшчык далез да джыры, аўтаматызацыі. І гэта ўсё, гэтыя імейлы прылятаюць. Зараз будзе 100 імейлаў новых, я ўпэўнены. Плюс-мінус. Так. Дык а што ж рабіць? Так. Hollywood Animal, беларуская гульня. Усё, я ўзгадаў. Даволі старая, таму ўжо з галавы вылецела. Мінулага года, па-моему, хтосьці гуляў, ралі гуляў Hollywood Animal. Я за такія вырвіглазныя гульні бы пермачы выпісаў. Так, не. У мяне адцягваецца ўвагу, куды гэты завод паставіць, слухайце, сюды наверх не вельмі хочацца, ён сапсуе выгляд, мне падаецца. Ды і поле такое неблагое для зерней. Прыйдзецца, ведаеце што? Мабыць, все ж таки на тым баку мы яго паставім і агароджу з-за расліннасці збудуем. Давай. Так. Толькі зараз чакаем, мне вось так камеру трэба павярнуць. Яго вось гэтыя ўсе зоны... Зямля мне не належыць. Яшчэ як належыць. Вось так. Бляха, я укапаў яго так. Сюды хадзі. Так, ну гэта мы выправім усё роўно. Давай.
Так, нам куди возити треба? Гною ось сюди, мабуть, правда? Вигружати, ага. Так, дай-ка мне сюди. ГТ. Давай рослинність. Не, хоча яно біле. Ось гэтым треба. Так, пофарбовали. Ось тут ще кавалочок. Так, ось тут огороджу треба зробити. Так, ми робимо собі ось гэтую. Ось так, народ. Ну, амаль что. Где мои драйвы? Угу. Как бы этого ничего не было видать. Березка. Это не твое. Сюда. Ось такую. Так, щось ще. Ось хвойне, мабуть, такое. Ось так лепш. Як вам? 42 тисячі засталося. Давай худший. Круті педалі, покуль тут. Треба довідатися, як це все возити. Куди тут гэтую жижу скидать? Твердая. Ага, бачу, ось тут твердая. Ось сюди твердая. А ось сюди жижу. Я правильно розумію, не? Так, ти знову не поглядів, як тобі під'їхати до гэтай обсерваторії? Не, я ж поглядів. Ось сюди. Ну, ось отсюда. О, ля, можна сюди залізти. Хе-хе-хе. Ось так ось. Я тут головне. Бачили, як високо? Нормас. Так. Жижу. Ось мені цікавить тільки єдине, як жижу туди високо закидувати. До речі, я ще не поглядівши, бачите? Забувся про витворчість молока. Ми ж... Сколько было? 19 тысяч, правда? Во, 5 засталося, выдатно. То бок можна подрубать к масло. Ці гэта не тое, это малая, ось гэта 12. Так, можна з маслом, сыр і масло выпрацоўваць, добра. Падыходзіць. Зараз трэба знайсці пагрузчык. Пагрузчык з велічэзным каўшом. Так, треба було сквозний проїзд покинути. Ну так, там простое, що яны на розному узроўні, яно сапсавалася, але в ньому, мабуть, техніка проїде. Так. Гэта зімовае нейкае абсталяванне. Я памятаю, былі пагрузчыкі. Так, гэта ўся тэхніка для збору ўраджаю, цюкаванне пасвішча. Загатаўляльнае. Так, пасяўное, культывацыя, прычэпы. Во, франтальны. Ой, халера. А чаму яна без каўша? Кубота. А вось і коўш, дарэчы. Тэлескапічны. Кідваць менавіта туды высока, не?
гэта для тэлескопа. Колькі каштуеш? 130 адразу. Што так шмат? І колькі ёмістасць гэтых вось флігель, гэта што? Звязаюцца кровабаркі. Не, дзякуй, кровабаркі мы не чапаем. Універсальныя. У прычэп, каб навантажыць па тонне, дарэчы, па тонне. А мой прычэп, дарэчы, гэты зялёны, ён як? Ён можа вазіць гной ці не? Цікава. 61 конская сила. 20 км на гадзіну. Гэта каль толькі вынаймоваць яго. Так, вчора даведаўся, што ў беларускай існуюць словы сываратка і сыроватка. А чам ты не ведаў гэта? Мне бабуля казала сыроватка заўсёды. Гэта нейкі маленечкі пагрозчык. А можа, ёсць жа гэтыя сістэмы, якія падымаюць. Правда, лента такая. Лента. Можа ленту набыць? О, вось гэтае галово. Шнекавы. Гэта у нас для зверні ўсё такога. Гэта канвейер, дзе завантажыць прычэп. Як яны яго закідваюць туды наверх. Гэта канвейер пераважна каса для сіласу. А гной? Можна гной такім чынам пакідаць ці не? Во, тут нешта ёсць. Сіла, сена, трава. Во, гной ёсць. Матэрыялы з аднаго канвейера на іншы. Але каб на гэту, трэба вось гэтае, правда? Пераменная сістэма. Ой, божах, на тут разбірацца, бляха. Шмат часу. Часцей мне падаецца, мы гэта сёння не зробім. Так. Біягазовый завод пабудавалі, а як напомніць яго, то я яшчэ не ведаю. Вось глядзіце, бочка звычайная. Вось як яе перакідваць, там жа ж наверх было, правда? Штосьці ўніз, а штосьці ўверх. А мне падаецца, там і тое можна ўніз кідаць. Звычайна ж не так у гэтай гульні працуе. Ось дзе зона загрузкі, то бок адну можна паставіць сюды, падаецца, гэта для нейкіх буракоў, ці штось такое. Будзе, і вось сюды. Звычайна. Кацей, давай, пад'ехалі. Зараз я вось гэты прычэпчык з малаком заправлю яго ў прыбяру, і потым мы жоўтую цыстэрну падвязем, зачэпім. Паспрабуем усё гэтае забраць. Бо там ужо шмат. Так, забіраем. Поехали. Давай. Да ёпта мать. Што вы з мяне рабілі, тут паладзін вайбінг дзяку за кара. Так, цягнем малако. Так, гэта я зараз сюды, потым за жоўтую гэтую цыстэрну і лайно выведзем. Ладка якое. Оп.
Подчапляйся. Так, выходим. Сюда давай, засрал тебя. Потягну. Ну и что ты выёживаешься, но? Так, давайте ты. Цікаво, він буде набиратися таким чином. Так. О, давай. Жух, бля, потяжало як. На колы устал одразу. Так, что такое? Что шукаете реальный голос? Гигачадный дед, чакай. Шайно гэта бывае. В этом калі што адпішыцеся. Так, бляха, я такие сцепки возить не умею. Ходи сюда. Бахнув еле. Оля! Я ж казав, что можно скидать буде сюда. Выдатно. Ну что, гук нормальовый? Дякую, дякую. Дякую, что подказали. $11 000 только сюда улазить. Что? О май. Ты погляди на гэта, только 10 тонн. Все на продаж. Все, пошло. Ты, ой, ну не, ну, подъебосики. Поехали у свинарник, нема тут что робить. Говно. 400 000 у проеб. Просто у проеб. Полгодины кричали, ну. А я подвис. Навошта на продаж, хай у бочцы пляшется. Не, там уже все. Там же аж у гэтым коровнику перегруз. Так, ну что. Я зараз гэтую бочку я продам, мы зоймемся ўжо гэтай справы на наступным стрыме. Потому что нам застанецца толькі цвёрды гэты гной перавесці на завод по выпрацоўцы электроэнергіі. Ой, куды я паехаў, ён жа ж там. Адну нават паўбочкі гэтай жыжы. Чмыраць, паўбочкі жыжы мне патрэбна, каб запоўніць увесь завод по выпрацоўцы біягазу. І адпаведна там 10 000 тонн, 10 000 літраў гною яшчэ. Боже ж. Нават у гульні каровы пад пузо ў гаўне, ну. Ганьба, натуральна ганьба. Ай, усё не по-людску, таму што не ў Слуцку. Так, добра. Мы скончым. Мабыць, я нават пасля стрыму проста гэта зраблю, гной гэта перавязу.
З пагрузчыкам можна і пачакаць, каб яго набыць сабе, каб не вытрачаць грошы. І пагрузчыкам перавезці. Будзем бачыць. А на гэтым у нас усё так. То, што я там нарабіў, трэба паставіць. Давай. Ось так. Усё. Ураджай сабралі, грошы зарабілі. Паглядзім, колькі яшчэ гэта дадасць нам завод па перапрацоўцы гною, але я ўпэўнены, што ні халеры ён не дасць. Усім велічэзны дзякуй, давайте паглядзім, хто там стрыміць увогуле. Друдзі стрыміць, то пойдзем да Рудзі, хутчэй за ўсё. Дзякуй усім велічэзна за прагляд. Вось, раптам што, абавязкова падтрымлівайце Украіну, беларусаў вольных таксама не забудзьцеся. Мы з вамі пабачымся заўтра. Усім добрага панядзелка, усім пакуль.